Так. З'явився, не з'явився. Веде. Зараз побачимо. Так. Я полетів, О, стрім полетів знов. Вітаю усіх. Вітаю усіх. Літаральна стрім оборвався на моїй фразі. Головне, каб не ляснулася вінда. Я не ведаю чаму. Я не ведаю чаму, як гэта працуе. Але... Што? Зараз викинги зниклі у мяне з кампа. Пытаю мяне усталяваць іх. Што? Это, конечно, не проблема, яны хутка усталююцца, але што за халера? Вось яны ўсё. І імгненна усталяваліся. Так, ну ладно. Карацей, калі я гэтыя... Чакайце, вам не паказваю. Ну правильно, вам не паказваю, я яшчэ викингаў не запусціў яшчэ. Павінен з'явіцца. Дык вось што я... Калі я спрабую запусціць прыладу, якая захоплівае мой DualSense, час ад часу чамусьці пры нейкай камбінацыі праграм просто падае вінда. Просто абсалютна ніякай сістэмы. Я не бачу, я не разумею, як гэта працуе. Так, давайте-ка мы... Я штосьці хацеў запусціць сабе, кнопачкі мае запусціць сабе. Кнопочки не працують. Вітаю, Регано. Зараз. Перезапускаю. Я могу зараз нейку приладу забыцца запусціць. Месца ж я учора яшчэ вызваліў, бо у мяне учора стрім абарваўся, ну, як бы, ён ішоў на Twitch, але не записываўся. Таму запіс Твича будзе на Ютубе. Бо месца на кампе скончылася. Цудоўна. Давайте викингов. Вячеславич, то, что ты закидывал на Broken Sword, на жаль, оно не закинулось, потому что мне в этот момент упал, ляпнувся компьютер, а это значит, что и стример-бот не працаваў. Але яно адбілася на Твичы, а это значит, что я могу тебе закинуть эти баллы назад, и тебе придется переголосовать по новой. Вот. Так, ось я тебе вернуў, яны павінны былі вярнуць табе. Якого года гульня? Гульня, і шчыра не памятаю, 1092-го, 94-го, прыкладна так. Вітаю, Танчик. Вітаю усіх. Усіх, з кім не павітаўся, але ў галаве павітаўся, я класіка. Так, чакайце-ка. А зараз там што будзем рабіць? Так. Вось, не, ўсё нармальна, ўсё працуе. Інтрошкі не будзе? А якой інтрошкі? Та, якіх крадуць? І яна павінна быць. Ну, я просто не пачынаў яшчэ гульню. Гэта, тыпу, гэта я не гуляю. Гэта, тыпу, просто, ну, ведаеце як. Блін, а як мне так... Можна прерваць гэта? Ось. Неяк прерваў. Ну все, давайте поехали, а то оно мне... Ось оно интро. Мое имя Эрик. Блин. Настал час для мяне, Баліога і Олафа, пайсці паляваць. Добрага табе дня, дарагі. Пайшлі на паляванне, так? Я Олаф, трывалы. Я могу заблоковать все, что угодно моим щитом. В особенности это наш туториал, как вы разумели. Я Варіок, як люты. Я самый моцны з вікінгаў гэтай зямлі, і я не дачытаў. Я яшчэ не гатовы быў, што гэта гульня патрэбна будзе хоць штосьці сёння чытаць. Чаму той першы выглядае як Астерікс? Ёсць трошкі. Ну, тыпу, яны натхняліся Астеріксам і Абеліскам. Абеліксам.
Гэта, по-моему, частка, то бок, ну, я, по-моему, магу гэта скіпнуць, але гэта, па сутнасці, паказвае мне, як працуе гульня, так што я пакіну пакуль. Ходили, попалявалі і вярнуліся і прыйшлі ў іншую вёску. Да сваіх другіх жонак. Ладно, вярнуліся ў сям'ю назад. Ім вельмі падабаецца іх вёска, ім всё цудоўна. Але пазней. Что вы думали, так просто будет? Мне падавалася заўсёды, што ў гэтай гульні няма ніякага тэксту. Мне вось так падавалася, але зараз я бачу, што не. Хлопцы? У мяне дрэннае адчуванне. Так, зараз разабрацца з кіраваннем. Вось, у нас ёсць, глядзіце. Мы зараз, па сутнасці, гэта гульня пазл, так? І наша мэта, па сутнасці, просто праходзіць узроўні. Вырашаць пазл, гэта, па сутнасці, просто прайсці ўзровень, як бы, да канца дабрацца, да выхада, і кожны раз дабірацца просто з кропкі А ў кропку Б. Звычайна злева направа. Вось, і кожны з гэтых самых вікінгаў мае свае здольнасці. Напрыклад, Баліок можа біцца, так? І, па-моему, страляць на нешта. Вось оно, знайшоў на што страляць. Наш Олаф... Не, пачакайце. О, ён Олаф. Блин, я зараз пераблытаю іх. Хто імёны памятаю? Гэта Олаф, так? Это зараз Баліога толькі запомніў і... Зараз пераблытаю, як у папярэдні раз. Так, чакайце-ка, што там з'явілася? Блин, нешта з'явілася, я прапусціў. Так, усе павінны дабрацца да выхада. І трэба дапамагчы. Гэты хлопец блакуе, так? І нас пакуль проста навучанне, як навучанне ўзровень. Ідзе? І наш апошненькі. Оп. Пазбавіліся. І вось мы ўсе ўтраіх выходзім, так? Это наш першы ўзровень, паказаць проста здольнасці кожнага. Што мы тут робім? Я не ведаю. Хлопцы, вы можете просто заваліць зяпу і пайсці за мною, а? Эрик. Эрик гэта тоўстенькі, так? Альбо Эрик гэта хуценькі. Эрик гэта, па-моему, хуценькі. Яны літаральна імёны мої просто... Крыптаніт, я ўжо казаў. Што цікава, бачыце? У пачатку ўзроўня мне кажуць пароль. GR8T. Гэтымі паролямі можна ў выніку вяртацца ў гульню. Эрик хуткі. Добра, Эрик і Олаф тоўстенькі. Добра, трывалы наш. Дык вось, глядзіце, паролямі, дзякуючы гэтым паролям, для мяне я ўпершыню ўвогуле пазнаёміўся з сістэмай захаванняў. Таму што звычайна ўсё на гэтым самым, на Сеге было, просто перазагружаецца гульня, і ты ніяк не вернешся, так? І па сутнасці, вось гэты пароль я сабе выпісваў кудысьці ў нататнічак. Вось, таму што дзякуючы гэтаму паролю можна было вярнуцца на ўзровень, які ты праходзіў. І такім чынам я прайшоў гэтую гульню. Я даўно ее вельмі праходзіў, але магчыма прайсці проста дзякуючы вось гэтым паролям. З-за таго, што вы не павінны прям ну, за адзін вечар усё зрабіць. А тут ёсць складаны ўзроўні. Ну, для мяне малога было. А што? Я іх актаваць не магу, але... Ты? А чаму я не могу их поглядеть? Это что у нас? А, скористаться предметом.
Гівап? Ні. Ну, все, я продається. Продається, розібрався плюс-мінус. Добренько. Зараз відправимо нашого Олофа наперед. Олдскульна? Ну, яна прям... Ну, ёсть трохи я. Вітаю. Так, это стреляет. Это будет стрелять лучше из-за всего. Не будешь ты стрелять? Дивно. Так, почекайте-ка, я выключил. Ладно, давайте його проігноруємо, раз у нього нічого не робить, того, що мені його атакувати, правильно? Ось він буде стріляти зараз, давайте-ка переключимося на нашого Баліога. Бомбочки есть. Чудовно. Так. Давайте заберем команду и поедем все вниз. Я думаю, сейчас потребуется. Ось, по сутнасці гэта просто пазл. Зараз пакуль у нас гэта не вельмі адчуваецца, то бок мы па сутнасці просто праходзім узровень. Але потым стане больш такая прям патрэбна будзе падумаць, як расставіць персонажаў, куды іх скарыстаць, каб прайсці далей. Памятаю, гэта па сутнасці мой першы пазл. Я тады яшчэ слоў такога не ведаў. Ну, увогуле, як канцэпт, то бок, ну, былі пазлы нейкія, якія табе патрэбна было там вырашаць, звычайна, не ў гульне. Ну, у гульнях былі максімальна лёгкія пазлы, і яны былі часткай гульні. Але не была цэлая гульня на гэтым пабудаваная. Так. Вось у нас. Можна страляць і пераключальнікамі карыстацца. Гэта, па сутнасці, ўсё яшчэ навучанне. Перадаць прадметы іншаму вікінгу. Ось этот компьютер, по-моему, треба знищити. Так, оп. Користалися. Як мені пам'ять підказує, а? Ничто не подсказывало на то, что я повинен знищить это. А, гэта хлопцы падказваюць увогуле. Цікава. Можа яны і падказвалі наконт сістэмы. Я думаў, чаго яны не агрэсіўныя. Так, ёсць. Выбіраемся далей. Нешта мне падказвае, я памятаю гэта. Там буде цілий уровень на этом побудований. Давай, полетели. Оп. Ну? Не, он пока не докранется до земли. Можно было так не робить его года. Ага, это вовремя ничего не заробить. Ладно, наперед ведем всех остальных. Ах, вы какие, а? Вы поглядите. Ладно, на лестнице почекаем. Ну, файненько. Зараз, Олаф, давай. Оп. Да, оп. И еще там будет тоже. Вітаю.
хайповая гульня, я скажу, што ў The Lost Vikings, по-моему, недастаткова увагі нават атрымалі ў свой час. З іншага боку, гэта рэдкая гульня таго часу, якая мела другую частку. То бок, ну, у яе быў працяг, проста я пра яго нават не ведаў. Вось. Але яна, я б сказаў, не хайповая, яна просто сама па сабе унікальная была. Яна якасна зробленая, яна мае прыгожыя анімацыі, яна мае глыбокую палітру, і ўсё файна, ну, як бы у цябе ўзроўні лёгка чытаюцца і не крываватыя, таму што тагачасныя ўзроўні часта былі даволі шэренькімі, скажем так, аднолькавымі. Вось. Тут яны даволі жыва выглядаюць, не глядаюць, ну, і розныя лакацыі будуць, за гэта зараз першая лакацыя толькі. Вось, насычаная карці. Бачыце, вось на фоне там розныя краінчыкі, вось гэта ўсё прям прываблівала ўвагу, так? Плюс яскравыя 3 персанажы, і гэта ўсё прям у цікавым гэтым самым сеттынгу вікінгаў, якіх скралі іншапланетяне. Пароль запомнілі, так? Чат. О, што я паспяшаўся нешта. На чорную мезу адпраўляецца 500. Чаму я не пачуў алёрту? Дзіўна. Можа, мне гульня перабівае. У гульні, на жаль, немагчыма неяк гук кантраляваць, я магу яго кантраляваць толькі праз OBS. І, дарэчы, давайте праверым. Не занадта ли? Мне падаецца нармальна, на нармальных узроўнях. Так, пачакайце-ка. Што тут рабіць? Эрык хуткі, у яго моцная галава, ён можа адбіваць ворагаў і прабівацца праз пэўныя бар'еры, калі націскае... Добра. Оп. Моцна сваёй галавою. Цудоўна. А мне была якраз другая частка вікінгаў, там былі яшчэ дабульнявыя персанажы. Но у мяне толькі вось гэтая была, і я на сякі яе гуляў. Вось. Адзінае, што я разумею, што зараз узроўні мне як бы даволі простыя, ну як, яны нічога такога не выклікаюць, асабіста калі ты разумееш канцэпт. Але тады для мяне канцэпт пазла гэта выглядала прям типу тактычная бойка нейкая. Я вот не ведаю, як вам тлумачыць, гэта былі такія дзіцячыя шахі для мяне. Было вельмі круто. Давайте Олафа наперад даслаць. Таму што тады я не вельмі там неяк... Оп. Не неяк нешта планаваў, там разлічваў... О, першы ключик. Без ключика не пройдем далей. Патрэбны колер. І ось гэта цікава, так? У Олафа выглядае, ён проста блакуе, так? Але Олаф можа рабіць ось такую штуку. Оп. И спускаться спокойно вниз. Крутоніяны нас скралі. Таматор. Вось пра якого гэта матора. Злобны крутоніян збірае унікальныя формы жыцця, каб паказаць іх у сваёй галерэі. Гучыць як клёвы хлопец. Так. Ну добра. Можна? Дякую. У тым жа графічным стылі мне згадваецца Супаплекс. Плюс часто гуляў. На жаль, я не гуляў. Я нават не чуў, мне падаецца. Можа быць і чуў, але не памятаю. Ну, назвы. Ключик-то я собрал. В чем проблема? А, я повинен его скоростать. Блин, не различил, занадто рано натиснул. Оп. Ну, цікаво, є секреточки ніякі у гуні, ні? Так. Олаф може допомогти Еріку заскокнути вишей, коли дозволить йому стати на своєму житті. Так, нам потрібен жовтий ключ.
Опа, понеслося, все. Люд дыкае з фрей. А, усё атрымліваецца, так? То бок гэта чел-то не заскоча, правильно? Наш Эрик. Так что ему просто як ёсць. Не? Так, предметами. А гэта што у нас дае? Мне просто цікава, я зараз предметом скарыстаюся, просто тому, што магу. Ага, гэта выбухае, забіваю ўсё, што на экране ёсць. Добра. Кота носіць, на мяне яшчэ глядзі такі. Подбегай, ой, зараз нас заскокнуў, можа. Что такое? Что такое? Что ты, что тебе носить? Понесла кота. Жопа ты котиная, иди. Такие уже кот. Так, ну свороги там. Секреточки я вось не... Ну, я памятаю, что нечто было, но не может быть такого, как не было секреточек. Оп. Так, станем. Я шчыра нават забыўся, што у Баліога быў меч, так? Вось гэта атака. Таму што, мне падаецца, 80% часу я просто страляў з лука. Калі я проб'ю яшчэ некалькі сценаў, у мяне галава выбухне. Калі што, я забіраю яго шлем. Добра, але я забіраю яго абутак. Так прыемна мець такіх добрых сяброў. Так, мы можем, теоретично, Эрик может, калі што, вернуться, давайте сюда сходим. Оу, блин. І гэта ўсё, ну, типу, зараз я за Эрика помер, і мне, па сутнасці, патрэбна, ну, я могу толькі даследаваць яшчэ ўзровень далей, трохі. Так, тут можна гэтага перамагчы. І ўсё. Атрымліваецца, Эрик павінен быў пабегчы сюды. Так. О, блин. ГРНД. Зараз. Паспрабаваць зноў. Цудоўна. Поехали. Я думал, что зараз мне пароль придется вводить, але не, гуня такая. Давай яшчэ раз. Дякую за гэта. А чаму іх зараз две? А, потому что вся гэта тэрыторыя агульная. Я думал, там нейкае раздзяленне ёсць. Так, вось, давайте. За Эрика побегаем. Забіў чырвонага Астерикса. Так і ёсць. Ненаўмысна. Наколькі памятаю, Эрик увогуле часцей за ўсё загінае, таму што ён, па сутнасці, як скаут працуе. То бок вы за яго бегаеце ў розных месцах і рознае робіце. Оп. Так, вось, напрыклад, так. Мы зараз, па сутнасці, Эрик зрабіў увесь узровень. І мы зараз толькі... А, не, давайте проведем наверх. Он там катается, мы пройдем. Так, варто отправить Баліога наверх. Зараз. Пройдзе. Опа. Аж ну сюда. Ладно, идем. Там можно было яблочко, яблок собрать. И нечто он спокойно телепортуется, можно просто за Эрика так сам перейти. Так, и кота носит, дайте как момент.
Він у змиварку ўсё лезе. Яна, ну, змыварка прасушваецца як бы просто натуральна, яна адкрываецца самастойна пасля працы і просто стаіць адчыненая. Вось. І, карацей, кот просто карыстаецца гэтым, ён залазіць зверху на змыварку, потым адкрывае дверцу до конца і становіцца на дверцу як на платформу, і потым калупаецца ў змыварцы. Вось такая халява. А! Ну і вось мінус. Бачите? Гульня, ви думали, що? Простенький пазлик, ага. Ваншоти тут. Просто. Був персонаж, немає персонажа. Поїхали по новій. Розумний. Занадто, блін, розумний кот. Дьобав. Так. Ні, не то я. Ось так. Знаємо далі. По новій. Короче, там треба бути осторожним. Ну, люська свої пазли, так. Так добре бавить час. Давайте за Эрика пойдем далей, а тых пакінем пакуль наверсе просто. Потому что Эрик яшчэ можа і памерці тут. Для іх. Адчыніць ліфт. Па сутнасці нам не патрэбна гэтых двух забіваць унізе. Гэта няма неабходнасці, можам што скіпнуць, калі мы за яблычкам там не ідзем. А то яблычак нам і не патрэбна, потому што наша асноўная пагроза гэта ваншоты. Оп, гэта працуе, добра. Са змываркай яшчэ проста. Ну, з ёй... Яна па тыпу раней была ракавіна, то бок на пакуле не было. Гэта асноўны прыоритет кота была ракавіна. Яна туды до зливу ідзе, добираецца і там што-небудзь, ну, можна ж знайти што-небудзь, ежа, можа, непамытая талерка, якая будзе, можна. То есть такое. І мы пачалі накрываць. У нас полностью вся раковина была накрытая, потому что кот у нас лез. А накрывали мы таким, ну, по сутнасці, пластиковой накрывкой. І нават з ёю ён знаходзіў спосаб, як яе адкрыць, падняць і, карацей, пралезці туды. Час ад часу яго не заўсёды гэта атрымлівалася. Там вельмі складана гэта было. Там і так, у прынцыпе, мы не думалі, што гэта магчыма зрабіць. Але ўявіць сабе, там, нават проста паставіць талерку там, альбо штосьці, ну, там, патэльню, альбо што-небудзь такое. І гэта ўжо адразу цэлы танец. Ну, вось, са змываркай проста, ты можаш закрыць дзверы ў яе. Так. Там зараз есть абутачак нейкі, так? Мы, по ідэі, можам вось так за Эрика забрацца і забраць яго. Оп. Не ведаю, што ён дае. Так. А што калі я вось актывую яго? Так. Оп, актывуваў. Ага, і он узлетаць не будзе. Ага. Ўсё далей, давайте, разведка. Персонаж з гэтым самым. Вось. Персонаж мог дабегчы сюды, і гэта быў бы канец узроўня. Так, давайте. Здаемся, пачынаем. Поехали по новой. Зноў жа, за Эрика. Справа ў тым, што там у канцы патрэбна было ўзяць абутак. І дзякуючы гэтаму абутку можна было спакойненька дабегчы до канца, таму што гэта ён магнітны абутак, і нас наверх бы не падымала. Ну, заўмыснага там таго ж Эрика. Дабрацца до канца, адключыць сістэму увогуле і гатова. Трэба адразу мыць посуд. Так, мы так і рабілі. Ну, па сутнасці мы так і рабілі. Праблема ў тым, што гэта ўсё роўна ты не можаш сабе дазволіць нават чагосьці мелкага пакінуць. Ну, прям, гэта, скажем так, прывучыла вельмі моцна. Вось, але ў той жа момант і гэта стамляла вельмі моцна. Вось, часткова, можна сказаць, за кота мы змыварку набылі. Ну, калі што. Калі б не ён, ну, может быть, яшчэ і не задумывались над гэтым.
Каточки стимул к частине и прогрессу. Шчыра могу пагадзіцца. Каты ты не можаш прасачыць за ўсім, што робяць каты. Ну, тыпу, яны прям робяць усё, што магчыма. Тыпу, яны ты дзесьці штосьці пакінуў, не склаў на месца, яны за гэтым будуць гуляцца. Ты нешта там сваімі справамі займаўся, неуважлівы быў, каток куды-небудзь залез, так, то бок, ну, вось гэта ўсё. Яна, па сутнасці, як бы, каты такія, яны спрабуюць, зноў жа, не ўсе, але шмат якія, асабіста актыўныя, калі у вас актыўны кот, вы ведаеце, пра што я. Гэта, яны спрабуюць, па сутнасці, заняць сабой усю магчымую прастору, то бок, калі хоць штосьці дзесьці можна зрабіць, яны гэта зробяць. Калі вам падаецца, ну, не зробіць жа ён гэта зробіць. Ну, не будзе такога. Не будзе такога, што ён такі, о, блин, не, я гэтага рабіць не буду. Не, ён будзе рабіць. Просто калі нам падаецца дурная ідэя, яны ўсё роўно зробяць. Вось, і гэта, па сутнасці, можна ставіцца да гэтага як да нагадвання. То бок, вы пакінулі дзесьці ежу сваю без прыгляду. Чаму вы пакінулі, а? Каточку, табе дапамагчы спрабую. Вось, глядзі, я пакінуў, ты пакінуў. Увагу, калі ласка, завярні. Вось такое. Кінуў рэчы на крэсле, знайшоў на іх спячага каточка. Ну, вось, прыкладна. Вось, і гэта яшчэ міленька, ну, тыпу, падумаеш, на рэчах просто поўсць застанецца. А так у вас неўдала ляжаў тэлефон на краю. Ну, вось, кабзда, карацей. Тэлефон на падлозе будзе. Асабіста, калі вы яшчэ будзеце актыўна рэагаваць на гэта, то дакладна ён будзе заўсёды у вас валяцца на падлозе. У мяне гэта не першыя каты ў мяне. Вось, і я не ведаў, як падыходзіць да катоў увогуле са сваім першым катом. Вось, ён усё яшчэ ёсць, ён у Беларусі застаўся. Вось, і, карацей, ён з-за таго, што я рэагаваў на тое, што я лаяўся на яго, што ён скідвае рэчы, і ён ад гэтага толькі больш гэта і рабіў. Зараз я разумею, што нельга так рабіць. Вы, калі кот зрабіў штосьці, што вам не падабаецца, вы ўвагі не звяртаеце. Вы робіце гэта потым, каб яму незручна было рабіць, альбо просто працягваеце не звяртаць увагі, таму што яму будзе сумна. Гэта ён паскідвае штосьці, і калі яно не весела разбіваецца, калі гэта штосьці можа разбіцца, вы гэта просто не пакідаеце. Калі гэта хутчэй за ўсё не разаб'ецца, але можа нашкодзіць, напрыклад, тэлефон, то дайце яму пару разоў скінуць, просто не звяртайце увагі. Звяртайце увагі ў іншым напрамку, то бок, напрыклад, ну, гуляйце з ім, баўце час з катамі, ім патрэбна ўвага. Вось, ім патрэбна шмат увагі, ім патрэбна асабіста, калі малыя. Вось, ім прям патрэбна. А то яны потым прызвычаюцца да таго, што, па сутнасці, гэта момант, калі на іх звяртаюць увагу. Для іх тое, што вы лаецеся, пінаеце іх, там, што-небудзь яшчэ, просто, ну, назіраў такое. Вось, гэта ўсё проста звяртанне ўвагі. Гэта ўвага ў любым выпадку, яны спакойна, для іх гэта прыкладна адно і тое ж. Што вы іх абдымаеце, што вы на іх крычыце, ім пофіг. Гэта круто. Увага. З дзецьмі працуе аналагічна. Ну, я думаю, што так. У мяне дзяцей няма, таму я як бы не магу падзяліцца досведам нейкім. Ну, ось. Не пакідаць рундаль на пліце, знайшоў суп на падлозе. Ну, вось такое. Хлопцы, ну, зараз яны вікінгі паміж сабой размаўляюць. Хлопцы, вы ўпэўнены, што мы жадаем туды пайсці? Магчыма, гэта вядзе нас дадому. Толькі ёсць толькі адзін спосаб праверыць. Пайшлі. Як вы бачыце, нешта пачала тэлепартацыя. Я такого ўзроўня не памятаю. Эрік, глядзі. Я не памятаю гэтага. Мне падавалася, што адразу пасля карабля ідзе пустыня. Але можа быць гэта трэці ўзровень. Гэта па сутнасці проста туторыял. Альбо не, альбо можа я і памятаю.
Добра, приземлились. Так, давайте нам отправим нашего Олафа наперед разведывать. Это на выпадок, коли вороги будут. Так, ну як я і думав. Баліог, по сутності, самий такі... Ой. А, йому навіть пару атак потрібно. Баліог, по сутності, саме такий для мене не універсальний персонаж, щоб Олафа можна спокійно покинути у одинку, він там у ворога заблокує, нічого з ним дренного не здариться. У Баліога ти покинув Дестіні, забувся про його, і йому капзда. А за Ерика можна розвідати шмат території і навіть просто перескочити про ворога, тобто, ну, ось, наприклад. І він настільки худкий, що він просто збіжить від ворога, коли потрібно. Там, звичайно, я вельми тактично Баліога пересовую. Ну, раніше пересовував, я по пам'яті зараз скажу. Опа, закриточка. Ну, така доволі відовочна. У нас є ключик і вибух є ще. Угу. У любому вакууні сидим. Тут вибору нема. Давайте... Там предметы можно было передавать, так? Давайте... Возьмем вось гэты и передадим яго вось так, напрыклад. Яшчэ один ключик. Мне подать за Эрика тут можно будет стану зараз разбить. Оп. Пошли вороги, якія по 2 разы потрібно атакувати. О! Ось тут можна пролезть, дайте-ка. Олаф, допоможи. Я что не розумію. Ось я пролез. Так така я навіть не ведаю, що це робить. Що за предмет. Давайте им скористаємося. А, і він дає додаткове здоров'я, блокуюче. Ну, типу щит додатково, ось і все. Чудовно. Пошли вниз. Я не дивно спустився. Так, давайте. Пробуем зробити, що отрывается. А, боже, ну. Ось, нормально. Чим далі, тим більш складані, якби, пазлики становляться, і вони... По сутності, іншопланетний корабель — це просто один великий туторіал, доволі простенький, сам по собі. Есть. Оп. Мне спотребуецца жоўтенькі ключик. Мне яшчэ ведаеце, чаму складнялася задача? Я не вельмі тады разабраўся ў кіраванні. Ну, я памятаю, што я гэта адкрыў ужо пазней у гульне, калі прям доўга ў яе гуляў. Гэта тое, што ў персонажаў можна пераключаць прадметы. І для мяне гэта было прям блокам. Ну, я малы быў, в прынцыпе, справядліва. Вось. І карацей, не ведаў, што прадмет можна пераключаць. Ангельскую я не ведаў, і зразумела, як бы нішто мне не падказвала. І кнопачкі былі невідавочны, там неяк насікі было складана іх пераключаць, карацей. І з-за гэтага, у выніку, я падбіраў прадмет тактычна. Я не падбіраў прадметы, якія не збіраюць, то бок у мяне быў ключнік, напрыклад, персонаж. Ну, то кожнаму персонажу я даваў по ключу, і каб адкрываць дзверы, то бок я прадумваў узровень наперад, і яшчэ дадатковыя спробы з'яўляліся, калі можна было гэтага не рабіць. Там нечаканая складанасць. Так. Слімак, які плюецца, вось кім зняліся ў Hades 2. Не Hades, а Silksong. Ну, вядома ж. Слімакі толькі ў гэтай гульні былі. Унікальная фішка.
Забраліся ў пячоры. Ежа, ежа, ежа. Там нешта ўнізе. Выглядае полымя нейкае. Я так разумею, там затрымлівацца надоўга нельга. А, так тут атрымліваецца поўнасцю для Олафа, прыкалдэс. Так. Ну так, гэта для яго, па сутнасці. Оп. Так. Олаф? Не, это не то. И все. По идее, там яшчэ есть мяска, якое можна сабраць, или навошта яно нам, правильно? Яно падобна на тое, што мы збіралі ў вёсцы. Вось мне цікава, мне прыйдзецца яго зараз пайсці збіраць. А, давайте заберем яго. Мы ж можем Олафа перагнаць зноў. Вось так. Оп. Оп. А, гэта інста... Вось так вось. Не чакаў. Я думаў, гэта, ну, будзе пашкоджанне, але не смерць. Імгненная. Поехали па новай. Так, ладно, тады. А як... Тады, атрымліваецца, ніхто, акрамя Эрыка, не можа яго сабраць. Толькі Эрык не вытрымае такога падзення зверху. Там, можа, нахрен хто і мяса? А. Так, давайте больше на ровную поверхню его выведем. Опа. Человек отпинывает нас по краху. Мы можем его перамагчы? О, ён будзе адпінваць і адпінваць. Ага. Ладно, давайте тады персонажаў на лесвіцу адвядзем. Я магу яго ў лаву стукнуць нейкім чынам, а? Не жадае ён. Там поўны момант ён такі амаль адпраўляецца. Да бок ён раскрываецца час ад часу. Але рэдка. На Divinity Original Sin 2 отправляется 2500. Нагадываю, что сегодня у нас день голосования, и у пятницу мы будем гулять у того, что пераможа у голосовании. А давайте попробуем его вынести. Просто потому, что мне цікаво. Ён же час от часу... Ось. Ось. Глядите, ему атака проходит, когда он так робит. От его можно позбавиться? Блин. Ладно. Да блин, не удало. Да, это просто не так хутка атрымліваецца, як хацелася б. Я на выніку просто пропускаю атаку мою. Вось жа. Ось, позбавіўся. Можна позбавіцца ад яго полностью. Рельеф перашкаджае. Ну, тактычна ён абраў месца, дзе знаходзіцца. Так, тут ёсць што-небудзь яшчэ цікавае. Ладно. А, блин, пашкодзіў. Амаль забіў сабе Олафа. І, ну, па сутнасці можна было просто скіпаць яго, таго, хто круціцца. Ён як бы не абавязковы. Самае простае гэта забрацца ўсімі на лесвіцу і прапусціць яго назад. І тады просто як мага хутчэй забраць ключик. Але ўжо ладно. Типу, зрабіў як зрабіў. Мне было цікава просто ці магчыма яго ўвогуле перамагчы. Так, а у кого ключ? А, вось он там зверху. Зараз. Давай, Эрик. Твоя праца. Так, до гэтага мы не ідзем. Тут увогуле пытанне, ці жадае вызваляць вось таго чэла з той пасткі. Так.
нехай ідзе наперад. Зараз мы ўсіх просто на лесвіцу пасадзім. Лесвіца адна з самых бяспечных месцаў, я так разумею, будзе. На 9 Regional Sin 2 адправіце яшчэ 900. Дзякую вялікі. Дарэчы, для тых, хто не ведае, прыйшоў Twitch Recap. І ў Twitch Recap'ы мне сказалі, што вы скарысталі за гэты год колькі? 3,6 мільёна пунктаў. Ну ось так ось. Наголосовали. Я не ведаю, що я там робити буду, коли заберуся. Вітаємо, Тагігорий. Слушайте, я буду просто стрелять. Я буду просто без конца стрелять, и раніце пазней он раскрыется, правильно? Ось так. Это простей, чем спробовать выловить тайминг. Стрелы-то не скончиваются. И это выход? Почекайте. О, блин! Разгорнулся так тупо. Будет теперь починать. Только из-за этого придется полностью уровень проходить. Могли бы дать своими миллионерами. Так. Ну, экономика дайсов такая. Типа, вы тратите, вы отрабливаете, все нормально. Вы глядите, вы зарабляете. Все справедливо. Чем больше наглядели, тем больше насбирали. Блин, так прямо перед выходом. Божикна. Не-не-не. Блин, я малі Олафа згубив зараз. Може варто зараз яблучок там позбирать. Давайте за Олафа пойдем яблучок поназбираем, а то я на маль помер. Я зараз косякнул. Оп. Раз яблочко. Давай яблок. А, ну это не яблоко надо, это не что іншее. Уи, полетели. Там только кавалок мяса, я не упомню, як його забрати. Ну і ті варто його забирати в огорі. Нехай лепей стрельне. Так, глядите, мой план зараз такий. Я беру гэтага хлопца і просто даю йому з'їхати вось у той бок. Усё, готово. Так. Отводжу персонажу управо. И просто за Олафа подбегаю, опускаю мосток. Кстати, можно просто перевесить. Не обов'язково його там перемагать, або щось робити. Дядя Релефа інвестую, дайся. Так. Так, зараз спробуємо з гэтым чалом розібратися. Вообще, так гэтага чала мы хутчэй ўсё пазбавімся. Есть. Давайте поглядим, что там, потому что там не обовязково ісці. А, і гэта дае шчыт, які нам па сутнасці не патрэбны. Ну, цудоўна. Можно было просто наверх ісці. Не только мы что все пропустили. На цивилизацию 5 отправляется 2500. Дякую велике. Так, і зараз план той же сам, просто протягуємо стріляти, поки не переможемо. Ось, і все. О, блін!
Ну, я гэтую самую слімачка гэтага амаль не заўважыў. Было бы крыўдна просто ўзяць ды прайграць зноў у самым канцы. Давайте давядзем усіх. Так. Тут уже нешта цікавае адбываецца. Ну, давайте вось сюды зайдем. А я могу? Так, я могу сюда пройти. Там вот мосток некий есть. А, вось, зноў. Кагосьці ён мне нагадае. Я толькі зараз зразумеў, што ён, мне падаецца, прям такая смешная спасылачка на Соніка, не? Оп. Слімакі, галоўны ворагі рэльефу пасля косак. Не, з коскамі у мяне просто коскафобія, вось і всё. Там нічого такого там. Просто звычайная коскафобія. Опа. Что ты думаешь, ты тут робіш увогуле, я думаю, на маім дрэве? А ну-ка скажи, хто ты такі? Эрік Хуткі, да ваших послуг. Так, зразумеў. І чаму ты носіш такі такі дзіўны касцюм? Я вікінг? Ну, вядома, што ты вікінг. Ну, а зараз ты на частнай тэрыторыі вікінг і павінен сысці адсюль. Скажи мне, куды мне ісці, і я сыйду. Так, ты знайдзеш ключ да моста у дрэве на іншым баку вадаспаду. А зараз ідзі. Зразумеў. Я нават падказку мне даў. На іншым баку вадаспаду ёсць... А! Так, Эрік. Эрік не памірай. Ось. Так, зробім. За Эріка просто прасцей разведаць гэта ўсё, замест таго, каб бясконца... О, там яшчэ адзін быў. Ну так, за Эріка прям лягчэй. Можа быць, трэба просто Эрікам аглядаць тэрыторыю, там некалькі разоў памерці. Так хутчэй буду знаходзіць рэчы. На іншым баку вадаспада, ён казаў. У пячоры. А, у дрэве ён сказаў. Не, пачакайце, у дрэве ён казаў. Нешта я не разумею. Так, ладно. Тут я не подскочу. Мне патрэбны ключ. Ключ у дрэве. Можа ён там зверху? Альбо я парадак просто рэчаў. А, ну всё. Хутчэй за ўсё я прачытаў як ідыёт, як звычайна. Ладно, гэта не яно. Я падумаў, што пячора будзе. Так. О, можна так было прабрацца. І вось ён ключ. Усё, бачыце, Эрік усё можа вырашыць. А вы бянтэжыліся. Цудоўна. Зараз толькі зразумець, як яны астатнія могуць пралезці тут. Яны могуць прайсці вось так. Так, усё, я зразумеў. Вось тут яны і прайдуць. Яны там у нас скакаць не могуць. У мяне тэрыторыя. Вікінгі былі аднымі з... тэрыторыя. Гэта павінна быць тэорыя, так? Хаця я думаю, што... Ну, можа быць сабе тэрыторыя. Ладно, не буду спрачацца. Вікінгі былі аднымі з першых камуністаў. Яны прыязджалі ў Англію і рабілі ўсіх роўнымі. Беднымі і мёртвымі. Ну, такія... Ну, такія, так. Любителі выраўніваць усё. Так. Тут, в принципе, нам... Так. Давайте.
Я просто його замкну на некоторый момент. Оп, есть, остатнім просто пробягуся. Оп. І ўсё, і вось мы сышлі. У тебя теория. Не, поздно, у тебя уже территория есть. Коммунисты хутка придут и отберут у тебя. А навошта я гэта зрабіў? Я тупы, я бачу сцяну, прабіваю головой сцяну. На халеру я гэта зрабіў. Давайте. А, я ж могу з ім позмагацца яшчэ. Давайте позмагаемся. Так, не пошастило. Ёсць, ну всё, разобраліся з ім. Не ведаю, на халеры я гэта зрабіў. Ёсць такі спосаб яшчэ абысці. Я просто не жадаю там з ніжнім змагацца яшчэ, там не вельмі карысна. Калі няма неабходнасці, не пайду. А, блин, ударился там. Мне пытается униз и не холеры. Нет, там некая сократочка есть. Давайте, мне цікаво, я ожидаю просто поглядеть. Я упомню, что это не обовязковая речь, але давайте. Поколупаем. Зараз я погляджу в чат, я застрелю этого хлопца. Я бачу, что написали. А інший не може шит взяти? Не-не-не-не. Ну, типу тут розміркування здольностей. Подозру на якое место. Где ж там мне подказывая? Не? Нема секреточки? То бок усё гэта для яблычка гэтага, так? Ось, і за Эрика давайте з'едем його. Все добре. Што дае гэты шчыт? Шчыт дазваляе блакаваць і рабіць платформу і лётаць. Вось тры рэчы, які ён дазваляе рабіць. Так, а можа нешта не зразумеў? По сутнасці, у нас 3 персонажы, кожны са сваімі здольнасцямі. Ёсць Олаф, які можа трывае гэты шчыт, можа блакаваць ворагаў, можа падымаць, рабіць платформу для іншага персонажа, і дзякуючы таму, што яна яго падымае, ён можа лётаць яшчэ. Так. Ёсць Балеог, які можа біцца мячом, можа страляцца. Вось, такім чынам ён можа даставаць да кнопак, і перамагаць... Ён адзіны, хто можа перамагаць ворагаў і даставаць да кнопак, якія знаходзяцца далёка. І Эрик, які можа скакаць і разбіваць сцены сваёй галавою. Ну, некаторыя сцены. Дарэчы, наконт некаторых сцен. Это не вы не выносите так, не? Не? Ладно. Што мне рабіць тады? Тут просто бачыце? А, пачакайце-ка. А ты не можаш стрэльнуць? Во, можна камяні выбіць. Усё, зразумеў. Вось, і мы сабе масток зрабілі. Лётаць или плаваць не дазваляе. Не. Лава, вядомая контрмера супраць шчытоў. Таму, калі вы жадаеце абараніцца ад кагось са шчытом, вам патрэбна лава.
ще не трималося. Оп. Ну, давай, Ерік. Оп, отрималося. Давайте усіх униз спустим і тільки потім Олафа поведем. Він прикриває. Ось так Олаф льотає, бачите? З щитом весело йому. Боже, знову ГТ. Так, будемо їх виносити. Есть. Угу, ще одна. Маль выбрали. Да божик, ну сколько вас тут? Можно, ласка, не? Где она там? О, так мы будем долго. Блин, да эта кнопка еще перешкоджає. Так, ось я його зараз унизе поставлю. Ось так. Справа ў тым, што нельга яго просто заціснуць у куце і забіць, таму што ён не атрымлівае пашкоджанняў, пакуль круціцца. Яму патрэбна раскрыцца, а калі мала месца, ён не будзе раскрывацца ніколі. Вось. Мала все нормально, выбраліся. Англасаксам трэба было выкарыстоўваць супраць камунізму ад вікінгаў лаву. Ты зразумела, гэта была стратэгія. Яны, на жаль, яшчэ пакуль тэхналогію лавы не раскрылі. Вось. І таму яны не маглі вельмі скарыстацца гэтым. У іх навукоўцаў не хапіла трошки часу. Есть. Давайте про зверь ходим. Сходил. Я думал, там нечто будет. Вось, бачите, там нечто есть. Там есть щит. Угу. Собрал щит. Давайте-ка. Я навод скористаюсь им. Ну, гістарычныя факты. Вядома факт. Гэта ж гістарычныя вядомыя факты. Это ж... блин. Атаковали. Так. Мне падаецца... Зараз мячом паспробуем, потому что не атрымаецца лукам. Во, атрымалася. Вы глядзіце. Так. Яблоко это. Занадто далеко стоим. Ось, прячыліся яшчэ. Зноў гэтыя шалёныя. Паўсюлены. Так, и давайте... Нет, давайте гэтага выведем сюда. Знову чекаем, поки вона розкриється. Есть. Я думаю, мы пройдем, може, гэты ўзровень, і я зраблю зноў невялічкі перапынак на сніданочак і кіну... дам супакою Twitch. Богам Твича помолимся, каб яны адчапіліся ад нас з прыроламі рэкламы.
Для тех, кто не ведае, я просто поставлю рекламный блок, потому что это один из способов, як выключыць рекламу на твічы на прыролах часова хотя бы. Ось. Я гэта раблю па сутнасці толькі для таго, каб для тых людзей, хто падключаюцца. Ну, па-перша, я ў любым выпадку раблю перапынак. Я яго і так буду рабіць. З рекламным блокам альбо без. Вось, і яшчэ каб людзям было трошки зручней глядзець Twitch. Так, я там злева, я не могу зразумець, там ключу яго, там няма ні ключа, нічога, там мы забіваем. Мы гэту сцену разбіваць не будем. Асобнасці, каб просто падбавіцца ад прыролаў у пачатку. Каб калі чалавек далучаецца, яму не было неабходнасці глядзець гэту рэкламу. Хтось сказав комунізм. Вітаю, Мега Позерський. Вітанки. Мы тут, карацей, разбираем гістарычныя факты, і тут атрымліваецца такая штука, што викинги были коммунисты. Ось. І адзіны спосаб, як змагацца з викингамі быў, гэта была лава, но, але, на жаль, у англосаксы не придумалі лаву да гэтага моманту, і таму прайгралі, па сутнасці. Францыі, дарэчы, таксама ж, ну, лаву не придумалі своечасова, і таму, як бы, вы ведаеце, яны ж Парыж узялі потым. Это ўсё за адсутнасці лавы. А навошта я гэта зараз рабіў? Так, не, нейкую лахту раблю. Давайте. Я ждаю прасці ўзроўні, потом паснедаю. Ага, гэта вось так працуе. Ладно. Не, пачакайце-ка, мы тут не былі. Тут ёсць ключ. Раз. Гэты ключ можна прымяніць там. Ладно, зразумеў. Нам патрэбны Эрик. Давай, Эрик. Оп. Чакаем. На Crusader Kings 3 Realms in Exile отправляется 1000. Дякую, Эріки. Зараз стену розоб'ємо. Обменяли один ключ на другие. Блокитным ключом что я могу учинить? Давайте Эриком разведаем территорию. Вось оно справа атрымліваецца. Па сутнасці я магу прывесці ўсіх туды направа, і ўсё. Всё будзе добра. Ну што такое? Што за трагедыя ў кота? Такі ўжо. Мяу. Ага, гэта просто сакрэтачка. Это ніякі не выхад. Оп, паспелі забраць. Але што цікава, я разбіў сцяну, і па сутнасці там адразу яна пачала зачыняцца. Так, пазбавіўся ад ворага. І па сутнасці я магу проста прывесці ўсіх сюды, і гатова. Галоўна, не памерці ад лавы. А то мы ж ведаем, гэта самае адзінае слабае месца у вікінгаў. Чакаем. Другі готовыя. Олаф, ты апошні застаўся. Ёсць. Я вельмі здзіўлены, што гэтая бурбалка вытрымала Олафа. А ну-ка, сачы за сваім ртом. Я вельмі чулівы наконт маёй увагі. Як мне так атрымалася захраснуць з двумя гэтымі? Bubbles, літаральна пароль. Добра.
Глядите, зараз мы уходим на рекламный блок. Я поснедаю и вернусь до вас праз некалькі хвілін. Зараз будем працягваць далей.
Так, усё, вернулся. Что я пропустил? Угу. Оп. Я амаль только что не перагарнуў сабе кубачак з гарбаты. Гульня, перастань рабіць, што ты робіш. Ось, спынілася. Так, працягваем далей. Што мы сёння робім? Мы, давайте, для тых, хто не ведае, нагадываю, што ў нас праз паўгадзінкі скончваецца галасаванне, што будзе на першым месцы, то і у тое мы будзем гуляць у пятніцу. У нас па выглядзе даволі блізка адна да адной знаходзіцца Divinity Original Sin 2 і Crusader Kings 3, так што там ёсць, можа быць, спаборніцтва ў канцы адбудзецца. Рэшта таксама не вельмі далёка, дарэчы. У нас насамрэч пяцёрка плюс-мінус блізка адна да адной. Можна заснайперыць. Усё ў межах 5000 адзін ад аднаго, лічу, што гэта магчыма, калі хтосьці назапашваў дайсікі. Добренько. Далей праходзім узровень. Там нешта зелёнае непрыемнае. Оп, гэта была дрэнная ідэя. Так не робім. Ось, а наконт дыска Elysium, там па сутнасці, чым мацней у вас нейкая... О, гэта чырвоная ўвогуле. Блін, яны скор шыт прабіваюцца. Ухта нейкая. Не, давайте да іх не хадзіць. А можна нешта скрасці ў іх? Я думаю, Эрикам там карысней будзе. Не? Эрик не дацягнецца? Мне падаецца, не дацягнецца. Так вось, у дыске Elysium, па сутнасці, у залежнасці ад вашай здольнасці, ну, што у вас за параметры ёсць, такія ёсць у вас персанажы, скажем так, унутры, у залежнасці ад іх якраз такі будзе раней ці пазней рэагаваць на пэўныя, скажем так, напрыклад, на палітычныя погляды, як гэта будзе ўплываць. То бок, нейкая моцная эмоцыя, яна будзе больш уплываць на... Блін! Усё. Мы ўзровень перапачынаем. Можна, конечно, было бы паразведаць яшчэ, але ладно. Ось, па сутнасці вы можете не сутыкнуцца з нейкім нават светапоглядам, нейкай палітычным бокам, просто таму, што вы... Просто таму, што у вас нізкі ўзровень чагосьці. Але справа такая, што яно патрабуе не такіх прям высокіх намаганняў ад вашага персонажа, то бок, па сутнасці, там усяго 2-3 пункты, і вы ўжо раней ці пазней зрэагуеце. Ну, то бок, ваш персонаж зрэагуе на нешта. Так, тут самае цікавае будзе, як мы перабяромся на іншы бок. Мне падаецца, баліогу будзе прям складана. І там можа раптоўна так атрымацца, што вы, па сутнасці, вы пачалі гульню з адным наборам здольнасцяў, так? Пазней у гульне вы падвысілі, напрыклад, не ведаю, там, аўтарытэт. Па-моему, аўтарытэт мае за сабой нейкую штуку. Вось, вы падвысілі, і ўсё пайшло потым... Жудасна. Вы падвысілі сабе аўтарытэт пазней, і ён ужо з таго, што вы прайшлі, у прынцыпе, свае праверкі ўсе. Оп, ось так, пераскочым. Вы ўжо прайшлі тую праверку, каб атрымаць сабе думку аб, не ведаю, там, я не памятаю, што з аўтарытэтам звязана, нейкі погляд. І потым ён такі прачынаецца і пачынае вам казаць пра гэта. То бок, абсалютна... На апошнім, літаральна на апошнім. Я думаю, можем баліога першага адпраўляць, таму што яму складаней за ўсіх будзем. Давайте яшчэ одну штуку праверым. Эрик можа, па сутнасці, даволі лёгка праскочыць. Але на гэтым тыдні пераможа DOS 2, таму што сіндыкат так вырашыў. Ён не сіндыкат, а картэль. Картэль гэта по типу сполучэнне трейдераў, якое можа кантраляваць поўнасцю ўвесь рынок.
Таму што яны маюць доступ да, ну, па тыпу, большай часткі рынку, яны могуць прымусіць усіх, хто не з імі, па сутнасці, ну, перакрыць іх, тэарэтычна. Вось, у нас, конечно, так картеля, як пра картель жартую, таму што тэхнічна, па сутнасці, гэта ўсяго 2 чалавекі, гэта і перабіць іх не вельмі складана, калі вы проста... А, блін, на тым жа самым. На тым жа самым. Так, это не так-то просто, як падаецца. Там апошняя бурбалка мяне нешта забіваем. Ось. Па сутнасці, як бы ў гэтым, нагадваю, што ў гэтым як бы і задумка была галасавання. Можа быць, гэта не самая ўдалая задумка, можа быць, можна было бы штосьці зрабіць, але сутнасць такая, што нават калі гэта адна і тая ж гульня, калі супольству падабаецца штосьці, то мы гуляем тое, што падабаецца супольству. У гэтым сэнс пятнічнага стрыма, так? І калі проста большасці падабаецца штосьці, яно можа быць даволі доўга і можа быць такое, што складана нешта прабіць, ну, далей. Але гульні маюць тэндэнцыю скончвацца. Вось. Гульні маюць тэндэнцыю надакучваць. Так. І нават калі супольству вельмі падабаецца нейкая гульня, раней ці пазней ёсць верагоднасць, што, ну, хтосьці іншы пераможа. Я думаю, што тут могу просто праляцець. Так, давайте нашага самага рызыкоўнага, балевога. О, блин. Я думал, что снизу з'явится бурбалка, там есть такая бурбалка. Ось, так што аб'ядноўвацца ў групоўкі нармальна, абсалютна. Зноў жа, я кажу, штосьці можна надакучваць, гэта абсалютна нармальна, яно так бы як бы было разлічана. Што, ну, не будзе такога, што будзе, напрыклад, 5 чалавек сядзець і кожны тыдзень там, ну, немагчыма, карацей, нават калі вас 5, так, вы хоць і будзеце перамагаць па тыпу часта, вы ўсё роўна будзеце як бы перабіты раней ці пазней нават адзіноткім па тыпу чалавекам, які проста прасоўвае. Такая логіка. Я не ведаю, навошта я Олафа першым адправіў, таму што Олаф па сутнасці пройдзе тут без праблемаў. Што гэта было? Нешта быццам бы ляснулася. Не ведаю, я нічога не бачу. Спадзяюся, гэта там нічога не разгарнули. А, там пакетик хутчэй за ўсё. Нешта такое. Давай, балевок. Самае складанае. Магчыма, Crusader Kings'ам дапаможа, калі я скажу, што Realms in Exile гэта мод на сусвет Валдара Пярсцёнкаў. Я не ведаў, я не правяраў яшчэ гэты мод, але ў нас у папярэдні раз без праблемаў прайшоў мод на Crusader Kings на The Elder Scrolls, то бок, па сутнасці, як ён там называўся. Не памятаю назву мода, на жаль, з галавы вылецела, але кайфовы мод. А тут яшчэ і Валадар Пярсцёнкаў. Цудоўна было бы, канешне, яшчэ і паглядзець фільм перад гэтым, мне. Потому что я, дарэчы, хто не ведае, агучка выйшла на Валадара першая частка выйшла, і на другую збіраюць зараз, па-моему, калі не наблытаў. Вось, на жаль, я яшчэ не глядзеў нічога, таму я просто ведаю, што ёсць такое, таму калі вам цікава, можете пашукаць. Так, вы зараз не памерце. Там шарик з'явіцца, альбо я змогу просто праляцець. Не, ўсё, можна просто праляцець. Блін, зараз за Эріка галоўна не запароць. Ну, Эрик далёка скотча, тут ему не так складана. Блин, такі калідор яшчэ, прям напрашиваецца, што там нешта ёсць, не? Не, няма. Што? А дзе ключ? Толькі не кажыце мне, што ключ там ззаду застаўся. Не, усё добра. Так. Не, все нормально. Так. Это было болюче, але мы нормально, мы порядку. А, може я как-то неудало просто стал там? Тому не отрымалося. Блин. Нашкодил.
Ну цікаво, там можна пролезть наверх? Бачили, там ёсць невеличкая... Зараз покажу. А, яно так увогуле працуе, ладно. Я думал, можа залезть можна. Так. Гэта ж не шкодзіць, так? Всё. На Crusader Kings 3 Realms in Exile отправляется 1000. Дякую вялікі. І яшчэ 1000. У нас чакаецца бойка. Нагадваю, што галасаванне скончыцца прыкладна праз 20 хвілін. Так, а я не перадам, так трэба бліжэй стаяць. Так, ты у нас пойдзеш да яго. Это Борис Геннадьевич. Так. У нас по краху гэта наближаецца до конца галасавання. Будем глядзець, што пераможа. Можа не карыстацца гэтым выбухам? Я просто гляджу, можа тут ёсць нейкі больш непрыемны вораг. Давайте карыстаемся, халяра з ім. Трошки прасцей будзе. На Death Stranding 2 отправляется яшчэ 1000. Дякую вялікі. Амаль выбраліся. Ёсць. Ну, зараз мы ўсе пахнем як балота. Боже, нам патрэбна у душ. Душ. Вікінгам не патрэбны ніякія смярдзючыя душы. Трэба было сказаць ванны. Ну ладно, я просто уже скарыстаўся один раз душы, але пайшоў далей. Нам не патрэбны ніякія смярдзючыя вікінгі таксама. Так, это выглядае як сценку, яку можна разбіць. Шчыра скажу вам. Давайте-ка спрабуем. Стеночка? Не. Не спрабаваў. Давайте вось гэтую стенку разобьем. Не? Ладно, я спрабаваў. Бедный Олаф. За моим падыходам-то. Блин. Не атрымалася ударыць яго. Чакаю, пакуль ён раскрыецца. Ёсць. Блин, а як мы гэтага будзем выносіць? Слухайте, я туды проста Эрыка запушчу. Эрык усё вырашыць. Эрык у нас можа ўсё. Оп. Оп. Усё, бачыце? Эрык малайчына. Б'емся ў сцены галавой 2 гадзіны. Без рэгістрацыі смс. Ну, мне шчыра ў гэты момант Олафа... Блін, ударыўся. Не вельмі дала вылез. Мне Олафа шчыра там шкада. Так, давайте адвядзем гэтага чала далей. Ён там неяк уніз увогуле паехаў.
могу... Ага, ось так это оно будет, так? Не могу дотягнуться до тебя, Огуля. Блин. По сутности... Блин. Лухта нейка отрывливается. Так, Олаф, я за тебе могу? Ось так. Усё. Ось тут мы можем теоретично позмагаться. Так, один раз его ударили. Один неудалый момент, и все, у нас минус болевок. Вот сюда йде жовтенький ключ. А де ми його знайдемо? Я так розумію, єдиний варіант это Ериком куди-небудь наверх залезть. Больше варіантів особисто не бачу. Во, давайте это яблочко. Яблоко хоть сюда. Есть? Эрик, тримайся. Не, ну нахрен это. Так. Оп, оп. А, не, Эрик. Усё. Минус Эрик. Мне нравится... А, не, Эрик у него першню уже помирает, все нормально. Вообще помирали хотя бы один раз. Блин, душный уровень. Довгі ще такі. В основному перешкоджають ось ГТ чели усі... А, блін. А! Мне подается, можно перепочинать. Давайте здоровье заберем. Тут воевать и воевать на этом уровне. Ось, до речі, тут може бути і можна проігнорувати просто. Так, я думаю, що это можно просто проигнорировать. А, хрен з два я проигнорую просто так. Потому що гэта чел унізе, ён, ну, трошки по-іншому. Механіка гульні трошки працює дивно в этом момент. Давайте його проведем. Ось так. Що ж таки, поставим блок. Я просто поставлю блок и побегаю. Мне нема необходимости по сутности. Мне нема необходимости тут нечто гэткае придумывать. Я не... Ау, ау. Ну ось, не придумал. Я таки, ну нормально, я тут заскочу на лестницу просто так. И... Я просто не жадаю зараз забивать их усіх. Забивать ось гэтых чалов, які соненькі. Их прям довго. Без этих еще нормально. Тому, коли є можливість скіпнути, я попробую скіпнути. Я відправляю Олафа далі, ось сюди, так. І за Ерика я просто пройду. У гэты раз я попробую Ерика, ну, не забить. Потому что, по сутности, за Эрика можно все собрать. Ни холеры больше не робить. Ось, нехай он блокує, яшчэ далей. Болеога просто проведем. Оп. Есть. Соніков реально прості ігнорувати. Звичайно. Але не заўсёды. Бо там наверх залезть, и нам спотребится... Так, трималося. Ще не раз ударить його, і нормально. Есть редкі випадки, коли мне потребний Олаф, по сутності. Ой. Надеюсь, он там не помер. Ось, нормально. Редкі випадки, коли мені потрібно, наприклад, Олафом підняти щит наоборот. А так, коли його можна просто заблокувати ворога, чому б мені просто не заблокувати його, правильно? Так, худший буде. Так.
О, Ерік може просто сюди заскокнути. Так, добре. Жовтий ключ ось он. Ну, мені, по сутності, тільки жовтий ключ потрібно. Так. О, болючий як. Він намаль помер. Зараз зачекаюся, коли усі вороги будуть на екрані. Ось так зробимо. Мінус 3 ворога. Одною этой бомбою. Так, а червоненький куди мені йде туди ключ? Я собрав червоненький ключ, так. Навіщо він мені? Пакуль іде добре. Пакуль виглядає вельми файно. Ми зараз можемо її пройти. Тому що мені подається саме складане, я вже пройшов. І файно якраз таки забив тих 3 ворогів. Ну, не? Не? Ты... Что ты робишь? Яшур, ты что робишь? Давайте осторожно упадем. Есть. Конечно, я клопочусь за то, что я могу померти. Во, вось куди червоний ключ іде. Він у самому конці потрібно. І по сутності, коли його випадково пропустить, то і криласочка покутуй. У нас до конца голосования меньше за 10 хвилин, засталося 6, прикладно 6-7 хвилин. На Crusader Kings 3 Realms in Exile управляється 1000, дякую велике. Угу. Пароль вулкан, по сутності. Ми тут нечто кудись у глибині лезем. Я щиро, я не вельми я пам'ятаю... Оу! Машко було нам. Я пам'ятаю гэта, але ў той же момант не памятаю. Мне чамусьці было поўная упэўненасць, то наступным узроўнем пасля іншапланетян будзе адразу пустыня. Але можа, ўсё ж такі... Што гэта за гукі там? Але гэтыя ўзроўні трошкі дзіўныя. Опа, там кагосьці можна выратаваць. Будем ратаваць. На Divinity Original Sin 2 2500 отправляется. Дякую велике. Пошла бойка. Я чую, пошла бойка. Я тут с Соником в этом разбираюсь зараз. На Divinity Original Sin 2 отправляется S600. Ну ладно. Бойку я это перебольшил. Так, а что тут у нас? Кто ты? Оп. Мне пришла ў галаву думка. Можа быць, баліок можа разбіць гэты замок. Ён можа. Так, пачакайце, как коты робяць хрень.
Я вернулся. Так, иди прям бойка. Прям бойка. У нас застаецца менш за 4 хвіліны. Бойка на то, я так разумею, на тое, у кого раней юдайсы скончацца, так? Там розніца ў 1000 зараз. Трошки патрэбна больше для Crusader Kings 3. Патрэбна, па сутнасці патрэбна 1100, каб перабіць. Ага. Яна своими здольностями... Окей, якая женщина, вы погодите. Бойка прям не затихая, давайте дадим развязаться ей. 2500 и 2500, и оно подвышается одно зараз. И яшчэ 2500 отправляется на Crusader Kings 3. Прям бачу. Пачалася разня. І яшчэ раз, яшчэ 100 наверх на Crusader Kings 3. Нагадываю, што каб перамагчы, ну, калі гульня, напрыклад, мае 1000 пунктаў, так, то калі наступная гульня дасягае 1000 пунктаў, яна будзе ўсё роўна на другім месцы, патрэбна 1100, каб перабіць папярэднюю. Ось, так і задумана. Вам патрэбна перабіваць абавязкова. Так, что у нас? Сколько у нас засталося? У нас засталося меньше 2 хвилины. Так, она сказала, что она фаербол внутри горы знішчыць. Але что гэта значыць? Она сказала, что ключ дзесьці ўнізе. Я так разумею, вось гэта. Я, па сутнасці, могу яе разнесці. А могу ли я? Давайте попробуем. Так, оно знішаецца. Нюанс только в тым, что там той чел, нам болевок патрэбна. Ау. Crusader Kings трошки замацаваўся на першым месцы зараз. Я ўсё думаю, што мне патрэбна нешта рабіць з гэтым самым. З таймерам, за вось калі час скончваецца. Ось, трэба будзе дадаць нейкую, можа, мелодыю, каб гукі былі якія, а то гэтага трошки не хапае. І можа быць, вось зараз у вас ёсць топ. Можа быць, мне варта зрабіць, калі падскончваецца галасаванне канкрэтна ў чацвер. Можа быць, у апошнія там 10 хвілін, каб галасаванне толькі паказвала топ-5, каб вам было зручней, таму што вы зараз, я бачу, вы вельмі актыўна карыстаецеся камандай. Я разумею, што гэта прям недахоп зараз. Трэба нешта парабіць будзе. О-оу. Зноў гэта Сонік. І ключ ёсць. Дарэчы, Соніка не абавязкова забіваць, але мы яго заб'ем. Просто таму што незручна змагацца. Бойка ідзе, мне складана сашыць вось з-за таго, што няма, дарэчы, спісана. Ну, реально, слухайте, а можа быць справа зверху, каб не займаць яшчэ больш месца, я, можа, справа зверху буду апошні момант замяняць на іншы спіс, які будзе паказваць толькі топ-5. І які не будзе скроліцца. То бок, ну, просто вось топ-5 і ўсё, яно будзе аставацца. Я думаю, гэта будзе прасцей для ўсіх. О, блин, я реально пропустил сам момент конца. Вось таму мне нейкія гуки патрэбныя, каб я чуў, што перамагае. Таму што оно безгучна перамагае, і ўсё, я пропускаю. Добра, што ў чат піша, але не, трэба паляпшаць. Гэта трэба паляпшаць прям. Віншую, Crusader Kings 3 у нас перамагае, Realms in Exile. Дайце пагляджу, ці ёсць на нейкі трэйлер, можа. Зараз. Пашукаем інтэрнет. YouTube.
Пом-пом-пом-пом-пом. Crusader Kings. Crusader Kings 3. Realm. In Exile. Трейлер. Давайте ось. Може бути хтось це зробив, зладив. На жаль, я не бачу. Ну, вядома, што гэта мод, і таму... Гэта просто... Ну так, няма, карацей. Няма. Я бачу толькі розныя, ну, летсплеі, каментарыі, вось гэта ўсё. На жаль, прям трейлера нікага я не бачу. Мне няма чаго вам паказаць, але вось як сказалі, гэта па сутнасці па гэтым самому, па Уладару Пярсцёнкаў. Я гляджу, якія персанажы, як яны намаляваныя. Блін, я вам скажу, гэта прям файна. Ён прям файна зроблены. Яшчэ адзін мод, які файна зроблены. Гэта круто. Я зацікаўлены. Вы мне продалі гэту ідэю. Блін, можа... Можа, просто, ведаеце, я, карацей, вы мне Баннерлорд, это самае, Mountain Blade прасоўвалі, я ў выніку заліпу яго. Ну, каб вы разумелі, я там... я не тое, каб прям шмат-шмат нагуляў, але ўсё ж таки наколупаўся ў ім, і, блин, мне цікава. Прям клёвы. Баннерлорд вялікі, прям вялікі. І я пакуль яшчэ ўсё яшчэ ў ім разбіраюся. Ну, я насамрэч нічога не зрабіў, акрамя вось таго моманту, калі я казаў, што я там кавальствам займаўся і ўсё. Ну, вось, больш я па сутнасці не зрабіў. Ну вось, але просто сам факт. Слухайте, а што мне, куды мне ісці тады? Я атрымаў сабе ключик, так? Давайте Эрика паганяем. Эрик, паходи. А вам, ну, мне ж і дыскалізм патрэбна займацца. Ну і зноў жа, я займаўся гэтым адзін раз. Тыпу, я пару вечароў пасядзеў. Так, туди мы не ходимо больше. Ось. І дыскалізм таксама патрэбна рабіць. А пачынаю у Баннерлорд гуляць у абсалютна выпадковы момант. Гэта, тыпу, у мяне у 11 ночы я такі, у прынцыпе, чаму бы гадзінку не пасядзець? І потым дапазна сяджу. Блін, Эрик помер. Ну і вось і ўсё, што мы рабілі гэты ўзровень. Ну давайте зараз, халера з ім, раз адзін помер, мы ж ўсё роўна скончыць не можам. Тут можна прайсці. Я думаю, нават Эрик здольны пераскочыць гэта. Каб я гэта ведаў. Давайте. Усіх трох адправім. У Алгалу. Мне падабаецца, што на гэтым экране можна дачакацца, пакуль яно вось сплыве, так? І потым яны з'явяцца ўсё роўна, так? Альбо можна падчас таго, як яна плыве, самому просто націснуць і атрымаеце. Слухайте, а што калі я просто скіпну гэта? І адразу лупану галавой аб... Геніальна. Гэта ачмурэнна просто. Гульня не забараняе нам, па сутнасці, мы можам вызваліць тую жанчыну, каб яна нам дапамагла і спрасціла нам праходжанне. Але мы можам яе не ратаваць. Мы можам просто вось лупануць і пайсці далей. Гэта зусім... Гэты бэктрекінг, ён не абавязковы. Тому калі ўжо ведаеце, што адбываецца, вы можете просто зрабіць тое, што патрэбна. Давайте адразу вынесем тады і гэтыя фаерболы. Выратаваць... Мы яе ўсё роўна выратуем там. Таму што яна прыбірае фаерболы каля моста. Гэта таксама важна. Потым запис меня можна паглядзець. Ну так, просто глядзі. Размаўляць... Я не толькі каб скарджуся, таму што ў мяне насамрэч не толькі каб гэта вялікая праблема. Я спакойна да гэтага стаўлюся. Гэта адчулася літаральна пару тыдняў назад была трошки. Карацей, я не з таго пачынаю думку сваю. Я шмат размаўляю у дзень. Я прям шмат размаўляю. Глядзіце, у мяне 3 гадзіны стрыма, падчас якіх я размаўляю па сутнасці увесь час. Потым у мяне... божухна. Амаль забілі просто ні за што. Так. Вось, я 3 гадзіны размаўляю, потым на працы сазвоны размовы, бывае, што па 3 гадзіны таксама, у выніку я 6 гадзін размаўляю.
І потым увечары час ад часу мне хочацца проста маўчаць. Я ўвогуле пару тыдняў назад у меня было такое, што пачало балець горла, але яно ў асноўным пачало балець з-за таго, што ў мяне трошкі занадта завышаным быў гук у навушніках. З-за гэтага я пачаў казаць грамчэй. І для мяне это як бы я кажу тое ж самае, ну, так же, з той же самай глоснасцю, так? Але я насамрэч кажу грамчэй, і звязкі пачынаюць стамляцца. І ў выніку я, па сутнасці, пачаў эканоміць максімальную энергію, не размаўляць, калі ёсць магчымасць не размаўляць, я не размаўляў. Просто нават лішні раз рота раскрыць, я такі, я не буду раскрываць зараз, я просто нічога не скажу, я прамаўчу. Я буду сядзець маўчаць. Вось. Няхай лепей думаюць, што ў мяне думкі ніякай няма. Вось. Вось такая штука. І ў выніку ўвечары, як бы, пару тыдняў назад я дакладна бы гэтага не рабіў. Зараз, можа быць, палягчэй. Дарэчы, я думаў, літаральна на стрыме Багемы было. Яна, ну, блин, яна давно не стрыміла, але яна зараз у WoW гуляе пакрыху. Ёй цікава гэтым дамы у WoW. І гэты апдейт у WoW выйшаў літаральна учора. Вось, я крыху патыркаў, там сабе трохі хату наладзіў, думаў пастрыміць гэта. Вось, але зноў жа, я бы лепей заняўся сёння ўвечары Disco Elysium. Зноў жа, прыярытэты, так? Зрабіць Bannerlord, пастрыміць WoW трохі, ну, тыпу, там проста вечерні такі, можа, на гадзінку, на паўтары уключыць. Альбо парабіць Disco Elysium. Я такі, ну, хутчэй ўсё я буду рабіць Disco Elysium сёння. Таму што сёння у мяне, па ідэе, калі нічога не зменіцца, у мяне сёння вечар вольны, я лепей зраблю, вычытаю, альбо дараблю размову з нябожчыкам, альбо вычытаю, там скончылі 9-й, па-моему, дыялог каманда, і я магу вычытаць і адправіць яго ў версію. Таму я, можа быць, лепей гэтым займуся. Разумееце, так? Ну і наверх яшчэ маіх размоў. Я ж яшчэ і Dungeon Master, так? Я ваджу сесію, на якіх я таксама па 3-4 гадзіны размаўляю, то бок гэта ў выходныя я таксама размаўляю. А яшчэ я займаюся агучкай, і я таксама размаўляю. Разумееце, так? Нагрузка на мае звязкі. Я такі, гэта не адчувалася дагэтуль, але вось на папярэдніх тыднях прям адчулася, я прям адчуў гэта. Ось, я трошки пачаў баяцца за свой голас, бо я баяўся, што я яго згублю нахрен. Ось. Таму зараз, калі у нас... Зараз і налады па гуку трошки змяніліся. Я на папярэдніх стрымах трошки шакаліў, ну, то бок я завышаўся. Я выбачаюся за такое, я паспрабую зараз знайсці нейкі камфортны для сябе варыянт, альбо нейкі фільтр накласці, я не ведаю, як гэта працуе. Вось. Сутнасць такая, што... Мы празмаўлялі ўжо. Так, яна ўжо сказала. Карацей, я жадаю, каб яно завышала, калі я ціха размаўляю, і падзаніжала, калі я глосна размаўляю. Каб мне не патрэбна было не кантраляваць свой голас, каб я спакойненька размаўляў заўсёды і не напружваў сабе звязкі, наколькі гэта магчыма. Таму што ў гэтага, як аказалася, у гэтага ёсць ліміт. Можна сябе забіць. У нас ДНД-сесіі раз у тысячагоддзе. Ну, неправда. У нас запланаваная сесія раз у 2 тыдні, але калі нешта ідзе не так, то мы ладзім раз у месяц у выніку, то пропускаем сесію. Все нормально. Это ўсё роўна ж, ну, это ж все роўна на выходных 4 гадзіны размаўляць. Я кажу, пару тыдняў назад я прям адчуў на сабе, то ўжо прям складана мне. Божук, ну я пераскочыў. Так, зараз. Ключик ідзе Эрику. Эрик пераскоквае. Лава прям сыдзе? Тут проход знизу ёсць. Цікава. Ладно. Не тое, што я чакаў. Давайте за Эрика яшчэ даследуем тэрыторыю. Няма тут чаго даследаваць насамрэч. Насамрэч, наконт ДНД-сесіі, ну, увогуле, самая складаная ў ДНД-сесіях гэта арганізацыя. Ну, не ведаю, мне самае складанае гэта, тыпу, знайсці час, калі ўсім зручна, калі я не буду стомлены, вось такое, ну, тыпу, гэта прям пераўтвараецца трошки, самае непрыемнае, карацей. Я не люблю арганізоўваць штукі, я арганізоўваю штукі толькі калі мне вельмі патрэбна. Вось, а ДНД мне хочацца праводзіць.
Ось, нават калі я стомлены, я ўсё роўна вяду ДНД, хаця можа, блин, некаторыя выпадкі лепей было нічога не рабіць, адпачыць просто. Ось. Ну і так, да, калі рабіць в ідэале ДНД, канешне, працуе лепей за ўсё, пакуль тое, што мне паказала, канкрэтна каб прасоўвалася гісторыя хутка дастаткова. Лепей за ўсё, каб ДНД было кожны тыдзень. Типу, абраць нейкі дзень. Але кожны тыдзень выходныя людзям забіваць, гэта прям жорстка. Таму, па сутнасці, адзіны выхад, які я бачу, гэта працоўны дзень, у канцы працоўнага дня. Гэта прям аптымальны варыянт. Але пайдзі збяры людзей пасля працоўнага дня, асабіста калі я скончу а 8-9 увечары. Разумееце, так? Ну, занадта... О, настолькі там жорстка. Я думал, там полымя гэта не ваншотіць. Ну всё, пачынаем узровень па новай. У нас не аптымізаваны час на самой гульні. Я бы не сказаў. Ну, ён як бы... Просто аптымізаваць ДНД гэта лухтой займацца. Вось у чым праблема. Типу, ёсць гульцы, якія прыходзяць, кідаюць дайсы, хутченька ўсё вырашаюць і ідуць далей. Вось. А некаторым трэба паразважаць. Типу, ну, што рабіць? Асабіста, калі стаўкі высокія. Ось. Ёсць, конечно, элементы, якія я магу кантраляваць, типу, замест таго, каб даваць доўга шмат часу на размову, па сутнасці ствараць напружаны момант, каб гісторыя ішла далей. Типу, доўга размаўляеце, гісторыя будзе рухацца без вас. Сусвет будзе рухацца далей. Ёсць такі спосаб. Але ён раздражняе і мяне, і часта людзей. Вось такая праблема яшчэ. Таму што, па сутнасці, я просто сачу за падзеямі, якія развіваюцца, і я ніякага кантролю над імі не маю. Яны просто самі па сабе ідуць кудысьці. Ось, абсалютна ніякага кантролю не маю. То бок яны заходзяць у абсалютна дзіўныя рэчы могуць. Я нават не ўяўляю, куды яны могуць скончыцца. Ну, і гэта як бы і весела, і ў той жа момант зусім, калі зусім ужо ў нейкую штуку зваліваюцца, гэта становіцца ўжо трохі непрыемна, што, ў прынцыпе, можа быць мая праблема проста. Я думала прапанаваць вырашаць пытанне з ежай, напрыклад, на першай гадзіне, пакуль усё проста размаўляюць. У ідэале так, ну, перасунуць туды. Можа быць, нам варта з ежай вырашаць пытанне да таго, як мы ўвогуле сабраліся. Вось. Можа быць так неяк. Типу, мы робім заказ перад тым так у чаце да першай гадзіны. Так. Такое ёсць. Чытаў недаўна правілы на гэта самае, на іншую настолку, на іншую ролевую, так? І ў гэтых правілах ДНД чамусьці, ведаеце? Правілы ДНД, у правілах ДНД ёсць 3 кнігі, так? Адна з кнігаў гэта кніга гульца, а другая кніга гэта кніга майстра, і трэця кніга гэта монстры, так? Пачвары розныя. І вось тут ёсць кніга майстра, якая па сутнасці сваёй расказвае вам, як вадзіць гульню. Ну, тыпу, каб вам дапамагчы ў вядзенні гульні. І там, асабіста ў старым выданні, былі такія фразы, типу, ну, у вас прыкладна на бойку будзе ўходзіць 15-20 хвілін, так? За адну сесію у вас будзе, типу, пару боек, і дзесьці там 2 інтэракцыі гэтага самага. Ну, 2 інтэракцыі з НПЦ. Ну, типу такога. Заходзіш на форум і на Reddit, і людзі такія, не бывае такога. У нас бойка усю сесію. Альбо наадварот там, типу, у нас інтэракцыя сацыяльная ўсю сесію. Вось такое людзі кажуць. Типу, за 2 гадзіны 3 можна паспець рабіць 2 рэчы. Ніяк не 4-5. Вось. Такая штука. Яно падаецца, што у нас павольна, але насамрэч у людзей ёсць такая праблема. Ну, типу, не мы адны такія. І вось, чаму я кажу пра правіла іншай настолкі? Там адразу пачынаецца з таго, што там літаральна паказаны графік, як звычайна адбываюцца падзеі. Гэта па сутнасці у вас расце напружанне ў гульне, штосьці адбываецца, потым заказваюць ежу, літаральна гэта прапісана ў правілах. Типу, у вас заказваецца ежа, вы сядзіце хрэнню страдаеце, пра сваё размаўляеце, а потым вы зноў, ну, нарастае напружанне ў сесіі. Типу, ну, штосьці адбываецца, а потым вы раптоўна камусьці трэба ісці, і вы разыходзіцеся. Рэалістычны сцэнар, типу, чалавека, які гэта ствараў, ён рэальна гуляў у настолкі. Типу. Гэта выглядае прям рэалістычна, таму што гэта падобна на праўду. Ось, так што я пасля гэтага трошкі расслабіўся з тым, што як у нас. Ось, у нас насамрэч не толькі праблема. Але хацелася б, канешне, рухаць наперад гісторыю хутчэй.
Толькі зноў жа я думаю, што мы насамрэч не там шукаем праблему. Можа не варта аптымізаваць сесіі і не патрабаваць чагосьці. І элементы, якія я бачыў, шмат спосабаў ёсць, як паскараць тыпу гульню, але в асноўным яна ляжыць на плячах гульцоў. Ну, напрыклад, ну, з ежай мы можам, напрыклад, нешта вырашыць, а на плячах гульцоў ляжыць, тыпу, ведаеце, што ваш персанаж робіць? Ну, тыпу, не губляйце час на тое, каб разабрацца, як працуе ваш персанаж на сесіі. Разбярыцеся да сесіі. Колькі я не спрабаваў гэта рабіць, ніколі гэта не працавала. Тыпу, абавязкова ёсць 1-2 гульца, якія не гатовы разбірацца са сваім персанажам па-за межамі сесіі. Это прям невырашаемая штука, на мой погляд. Ты не можешь прымусіць людзей рабіць, што ім не хочацца, а інакш ім проста не цікава будзе гуляць. Тыпу, ну, просто людзі. Ну, чалавечы нюанс. Так. Есть? А бывае ДНД па перапісцы? Ёсць. Ёсць. А раней так гулялі праз пошту. Ну, гэта была такі спосаб гуляць. То бок, па сутнасці, людзі на працы час ад часу хтосьці закідывае, у іх ёсць агульная па тыпу рассылка, і людзі перапісваюцца па пошце, я кажу. Вось, і так гулялася ў 90-е. Нормально. Так, а што рабіць з тым? Ага, Олаф можа спакойна тут прайсці, а астатнія што будуць рабіць? А рэальна, яны ж нічога не змогуць зрабіць астатнія. Ім калі не пашчасціць, яны проста памруць. О, божухна. Я амаль згубіў Эріка. Тут проста зараз памылку зарабіць і ўзровень занова. Вось, а наконт рэалістычных яшчэ падыходаў, літаральна недаўна, можа быць, на гэтым тыдні глядзеў, блин, такое адчуванне, што я вельмі дрэнна зараз раблю. Так, можа быць, тут паттерны ёсць якія. Гэты паттерн пабачыш. Божухна. Так, усё. Гэтыя пролезлі, Олаф можа спакойна дайсці проста. Пролезлі. Мы скончылі і гэты ўзровень, ну, у сэнсе, дагістарычны перыяд. Можа, ёсць і нейкі іншы шлях трапіць дадому? У тебе ёсць нейкія ідэі, Олаф? Ну, час скончыўся. Усё. Скончым зноў. Карацей... Што яшчэ? Я нешта пачаў. Дык вось. Ёсць падыход наступны. Гэта ніяк не звязана з часам, эканоміяй часу. Але проста цікавы як канцэпт. Чалавек прапануе рабіць сесію бойкі і сесію сацыяльную. То бок вы заўсёды будзеце ведаць, што наступная сесія будзе, ну, то бок сесія з самага пачатку рыхтуецца баявая альбо сацыяльная. Гэта трошкі размяжоўвае, то бок ёсць пэўнае чаканне ад сесіі. Я не ўпэўнены, што гэта прям лепшая ідэя. Вось, таму што, ну, па сутнасці, сацыяльны момант можа, ну, вы можете просто не паспець сацыяльную сесію заскончыць. Сацыяльныя моманты могуць быць бясконцыя, тэарэтычна. Вось, але глобальна тады спрашчае падрыхтоўку данжн-майстру. Ну, гэта разгружаць данжн-майстра, што ён рыхтуецца альбо пад адно, альбо пад другое. А не будзе такога, што вы пачынаеце наступную сесію з таго, што вырашаеце, вы будзеце зараз біцца ці не. Таму што данжн-майстру патрэбна падрыхтоўваць два варыянты падзей, што не складана, шчыра не складана. Гэта спакойна вырашаецца на лету. Вось, пры пэўным досведзе. Вось, але ўсё ж такі такая непростая рэч. Можа спрашчаць. Вось, пайшла, у нас нарэшце пайшоў Егіпет. І Егіпет я запомню. Егіпет круты, мне падабаўся. Мне не падабалася праходзіць вось гэтую... Не, ўсё ж такі памятаю, ўсё ж такі трэцяя яна была. Таму што я памятаю, калі я пабачыў Егіпет, я такі, вау, Егіпет, а чаму рэальна? Так, пяскі там адразу. Мне падаецца, тут можна збіваць гэтыя кокосы, альбо што? Не?
О, блин. Боже кно, боже кно. А, на их стоять можно. Вот оно что. А як що тут робить? А як остатні будуть перебиратися? А что робить-то? Я их не могу просто так скинуть. Блин, нечто не отрубливается у меня. Так, ладно. А я докладно памятаю, что гэтыя кокосы можно сбивать. Яны, па сутнасці, з'яўляюцца часткай, як бы, праходжання. Можа быць, гэтых скарпіёны не падчапіць, як я не ведаю. Вось бачыце, гэтыя два ну, такія вылучаныя. Так, я ўпэўнены, што іх можна неяк збіць. Адстрэліць вось так не атрымліваецца. Яно там... Пачакайце, там гук быў. Не-не-не, падаецца, атрымліваецца, проста яно не вельмі відавочна. Во, бачыце, адзін адстрэлілі. Але гэта толькі адзін. І што мне рабіць далей? Так, два ёсць. Не, і гэтага недастаткова. Я нешта відавочнае пропускаю. А, мне падаецца... Дакладна, па пальмах можна караскацца. Вось оно што. Вось дзякуючы гэтым двум кокосам можна ўсім перабрацца. Так, я ўжо зразумеў, што не зразумеў дагэтуль. Тут было даволі відавочна. Пры гэтым, ведаеце што? Для таго, каб тлумачыць гэтыя механікі, у гульні ёсць спосаб. Насамрэч, у пачатку, калі вы толькі запускаеце гульню, а з таго, што гульня разлічана на тое, што вы будзеце праходзіце, ну, типу, доўга. Яна спецыяльна паролі гэтыя дадала ў гульню. Вось, што вы будзеце глядзець ролік у пачатку. Ну, раней ці пазней вы пачнеце яго глядзець. А ролик у пачатку, па сутнасці, на кожны ўзровень тлумачыць базавыя механікі яго. Вось, і, напрыклад, вось гэта, я ўпэўнены, там было ў роліку, як персонажы караскаюцца па пальмах. І гэта б патлумачыла ўсё проста. Ось гэты скочучы чел, мне цікаво. Нормально. Подойди. Только не кажите мне, что насамрэч нельга было яго так рабіць, а? Будзе приколдес. Так. Лезем далей.
О. Мне падабаецца, як яны намаляваны, гэтыя ўсе вікінгі. Яны прям вельмі з характарам, ведаеце? Не ведаю, як это яшчэ патлумачыць. Ай-яй. Ай-яй. Так, это была дрянная идея. Так, Олаф. Яны пробиваюць прям? Не, Олаф може їх заблокувати. Все добре. Слухайте, Баліок, блін, може просто їх лупить і перемогчи. Мені подобається. Судовно, пройшли. Амаль уровень минус. О, холера, это монстр Бачвары становится складаней. Не копайтесь, хлопцы, я вас обороню. Нам капзда. Позитивная. Фараон. Пароль. Мне пытается Баліок може просто пробегчи и перемогчи усё. Ага, там я зараз веду, что отбудется. Ну, давай, натискай. Нельга поспеть там. Ладно, треба було стрелять. Подманула меня гульня. Давайте болевого просто наперед подправим. Отправлю я его зараз. Ну ось, бачите, він просто бере і самостійно все робить. Я думаю, ось так можна поставити їх усі. Ось в це місце. Давай, Баліо, стреляй. Ну и Олафа першим отправим, бо он декладно буде в порядку. В общем, все. Вяжем далі. Блин, Баліок жорсткий. Мне подается, я неправильно трошки гулял. Ну, я ж мало был, мне это что было? Але мне подается, я Баліога покидал литерально только для вырашения пазликов. И все. Так, и ось тут буде кнопка, яка усіх заб'є, коли неправильно зробить. Якая музычка, а? Египетский техно. Техно-викинги. Хто пам'ятає такого угля. Мема нулевых. Блин, він там пробив. Як ти пробив його? Як ти Олафа пробив? А ну кажи. Можем передать это сюда. Оп. А тут... А что отбудется, коли я стрельну? Наоборот, проход з'явится? Але ж это не вращаю. Ага, зрозумів. Так. Може варто просто Баліога отправить, и он один там еще даст рады. Давайте. Блин, ему варто може было... Давайте так. Мы берем Олафа.
Олов. Блин, съедаем. Ладно, давайте болевогом. Ау! Ау! Божикну, божикну. Ось позмагався за болівога. Треба було просто бить. Не сумніватися і бить. Лучше. Так. Отправили усіх трьох. Тут, до речі, по-моєму, у вікінгах можна гуляти, ну, ось конкретно в этом перевиданні, там нечто було про керування 3 гульцями. Я не упевнений, як це повинно виглядати. Я прям не уявляю собі. Але теоретично тут можна заробитися капом. Ну, зрозуміло, до 3 гульців тільки. Не більше. Люцик, я бачу все. Думаю, що я не бачу, я бачу. Він там знову змиварку лізет. Я якби розумію його тягу до змиварки, там усе, що можна тільки подумати про їжу. Тільки справа в тому, що там уже посуд помитий. Не хапало мне капкот, просто облизывал и уж помытые поверки. Так, так, я сочу за ним, я сочу за ним. Я просто улегся. Справа в том, что змыварка только скончила працаваць, и я на там яшчэ горача ему. Там он просто сядзіць каля яе і просто па сутнасці грэецца. Спрабуе прям скрозь пару гарячую пролезть. О, божухна, а як ты так? Ну гэта было прям несправядліва. Просто бывае такія моманты, калі яны нават нічога мне зрабіць не могуць, а бывае вось такое, яны бяруць і просто забіваюць персонажа. Люцик. Почалося, дайте. Это кот. Так, кот быў адабраны ад змываркі. Змыварку зачыніць я зараз не магу, таму што яна яшчэ гарачая. Але ён дачакаўся моманту, калі яму не прям зусім млосна ад жары там і палез адразу. Ён яшчэ галоўнае так карыстаецца гэтым, яны, ведаеце, як пакупнік у краму прыходзіць. То бок ён не тое, каб там, о, блин, я подкрадуся і скраду там что-небудзь. Не, ён заходзіць такі, ну-ка, што ў нас сёння? Так. Трошкі курыца трошкі танней сёння па зніжцы. Цудоўна. А вось гэта ў нас што? Ну, вось такі вось, такая яго паводзіна. Ён неяк зусім па-свойскі так ставіцца. Так, давайте там паспрабуем гэтага адлупцаваць. Ці гэта кап на трох? Насамрэч, яна як бы зроблена спецыяльна, каб можна было аднаму гуляць. І шчыра яна аднаму гуляецца, мне падаецца, нават лепей. Можа быць, у трох і было бы весела, але калі зараз ужо, калі ўжо, ну,
бягучая наша рэальнасць, так, бягучы час, то я бы абіраў хутчэй Трайн, напрыклад. Трайн робіць літаральна тое ж самае, толькі лепей. Для каапа Трайн ідэальная гульня. Для таго, каб яна па сутнасці паўтарае формулу The Lost Vikings, толькі ў каапе працуе лепей яшчэ. Потому што The Lost Vikings у адзінку гэта па сутнасці проста пазл, так? І ён працуе як пазл няблага. Але Трайн дазваляе вам пабавіць час не толькі пазламі і больш разнастайнымі пазламі, што цікава, але яшчэ і бойкамі, напрыклад, больш актыўнымі бойкамі. Таму тут бойкі яны такія. Калі вы ў каапе, я думаю, нічога звыш такога не адбываецца. Вось, па сутнасці толькі адзін персанаж гуляе ў бойку у гэты момант. У Трайн жа паўнавартасныя бойкі, дзе ўсе персанажы могуць паўдзельнічаць. Так, што я жадаў? Я жадаў за Эріка мы скочам сюды. Балеок, адчыняй. Эрік, ой. Што цікава, вось што можа Олаф рабіць. Бачыце яшчэ прымяненне Олафа. Олаф раптоўна з такога насамрэч простенькага персанажа, у якога ёсць, падаецца, толькі шчыт, так? Насамрэч у выніку самы сумны персанаж гэта Балеок становіцца. Таму што Балеок адзінае прымяненне здольнасці Балеока гэта змагацца з ворагамі. Ён, канешне, малайчына, і вы як бы можете прасоўвацца толькі дзякуючы яму. Але па сутнасці гнуткасці ў карыстанні персанажам ёсць у Олафа вялікая, ёсць у Эріка вялікая, а вось Балеок робіць, ну, піў-піў. Ось такое прыкладна. Давайте за Балеога. Паспрабуем тых вынесці. О, ледь. Нам бы зараз прыйшлося ўзровень перазапускаць, калі б не атрымалася. Просто яны скочуць, і яны могуць пераскочыць за шчыт, так? Ласка, не забей. Не забей Олафа. Так, у Олафа амаль здароўя не засталося. Калі яшчэ адзін такі будзе, то нам можа быць кабзда. Так, там Скарпіён. Скарпіёна забіваем. Ну, в сэнсе, адбягаем ад яго і страляем. Таму што, па сутнасці, ён не вельмі можа далёка страляць. Чаму ты такі хуткі? Боже, хто боже, хто? А! Пайшоў правяраць не Олафам. Пачынаем узровень па новай. Я кажу, ну там чым далей, тым складаней становіцца. Па сутнасці, каб спасціць сабе кіраванне, я вось так зраблю. Яны там спакойна апусцяцца і так. І без нашай дапамогі. Добре, Балеогам далі ради. Есть. Нормально. Яшчэ враги есть? Не, нема. Мы Олафа пазней проведем просто. Далее что можно собрать? Бежим. О! Помылка. А, я тупые. Я думал сэкономить мет, сэкономить себе часу трохи. Узровень нахрен иде. Я таки, я просто буду робить, ну, навошта мне персонаж, красавца персонажам, калі он не необходны, правильно, в этом момент? Блин, зараз. Я, не забивай яго. Я трошки упанул зараз. Амаль забіў сабе Эріка. Не, усё, рухаемся группой.
без этого вашего. Сказал я и пошел разделять группу. Так. Нечто так себе покуль у меня отрымліваецца. Так, тут важно. Усе павінны перабрацца на іншы бок да таго, як я націсну на кнопку. Інакш узровень мінус. Аптымізаваў, правярайце. Ну вось я так, вось такі аптымізатор. Так, давайте перададзім гэта баліогу, бо баліогу прыйдзецца яшчэ змагацца. В прынцыпе, баліог можа адзін туды пайсці зараз. Эрик разбился нахрен. Так, ладно. Яшчэ раз. Кстати, калі ворагі трапляюць за межы экрана, яны як бы па сутнасці перастаюць існаваць, яны ну не рухаюцца. І гульня запамінае, дзе яны знаходзіліся ў гэты момант, але ўсё на гэтым як бы яны могуць адпачываць. А вось, пры гэтым жа ворагі не вельмі могуць выйсці за межы экрана. То бок, калі вы маеце ворага на экране, ён будзе як бы заставацца на гэтым экране і біцца аб яго край. Чым я актыўна карыстаюся. Адзінае, што вось там зараз наперадзе вораг, я зараз аднаго актывую. Вось так. Вось, так яго прасцей перамагчы. Гэта не два ворагі будзе, а адзін усяго. І зараз яшчэ аднаго выманю. Ёсць. Так, вось он баліок наш. Эрика туды жа. Ну, вось Эрик, дарэчы, мог бы сабе дазволіць застацца на іншым баку. Але гэта адзіны персонаж, які мог бы сабе дазволіць гэта. Не Олаф. Хто прям рэальна няма чым заняцца. Ён проста прям шукае, што б такога парабіць. Блин, ну все ж таки ударил один раз. Давайте Эриком спустимся. Не-не-не, не гивап. Ось так. З'ешкай ласка. И я думаю, что я яшчэ и у Олафа заберу один предмет. Есть. Ось, дарэчы, нават стрэлы не існуюць за межамі экрану. То бок я зараз бы кнопку націснуў, але я пераключыўся паміж персонажамі, таму моя стрела да кнопкі не даляцела нават. Ось, блин. О, тут есть проход. Ну-ка, ну-ка. На жаль, не скорот. Вот проход есть, але скорота нема. Оп. Але да такого здоров'я, в принципе, кайфово. Добра, і гэту удару шчыт трапіў. Галоўна не забыцца, там у канцы вогненная хрень, так, якая ваншотіць. Так. Там мы отправим зараз Олафа. Давай, Олаф. Але стрелам можна так абузіць пераключэннем паміж персонажамі. У сэнсе? Ну, просто ў чым абуз, як бы. Так, там скарпіёнчыка трэба перамагчы. Просто яны як бы наадварот знікаюць за межамі экрана. То бок я магу тэарэтычна прымусіць стралу ляцець далей, калі ў мяне ёсць персонаж, які наперадзе. Так? Можна страляць пра два экраны. Ну так, але я думаю, для гэтага трэба прям асабіста нейкая сітуацыя.
Хаця, тэоретычна, Олаф можа стаць наперадзе, і ты можаш вось так зрабіць. Вось яна страла паляцела. І ты такі... вось так робіш. Просто мала дзе прымяніма, ты можаш просто звычайна падысці. А, гэта ўжо выхад. Ну, дзякую богу. Усё, мы прайшлі ўзровень. Шмат спроб. Но я памятаю, што пад канец яны прям ускладняюцца. Грыбная тэрыторыя ўвогуле там прям думаць патрэбна. І там ёсць... у грыбной тэрыторыі, то бок зараз у нас няма моманту... У нас першыя моманты софтлока ёсць. То бок, калі вы тэарэтычна можаце прайсці далей, і у вас ніхто не помер. Але вы не можаце. Таму што вось вы пакінулі Олафа ззаду, не прадумалі гэты момант, і вось ён там і застаецца. І такі пу-пу-пу, не магу нічога зрабіць. Але чым далей, тым такога больш, і бывае такое, што вам патрэбна запомніць, у якім парадку, што трэба рабіць на ўзроўні, каб вырашыць пазл. Наколькі памятаю, там будзе грыбны ўзровень, і там якраз такі гэта будзе ўсё больш і больш становіцца. Это надолго? Это зачем? Да, насамрэч просто разведка зараз. Толькі, ну, калі яны паміраюць, нормально. Зараз мы за гэтым... Ага. То бок мне Эрик патрэбны... Я ж могу вось так зрабіць. Ага, усё зразумеў. Па сутнасці, ў гэтым план. То бок мы... Цікава, каго ўніз трэба адпраўляць. Давайте пакуль не... Хтосьці павінен адправіцца ўніз. Давайте будзе Олаф. Паглядзім зараз. Я думаю, што Олаф спакойна можа даць раду. Гэта ўсё роўно забівае. Бум-бум. Цікава, ладно. Трэба разабрацца, што там, ну, як тое месца прайсці злева. Так, тут можна наверх, і ўнізе ёсць яшчэ нейкі фараон. Вось тут Олаф можа лёгка прайсці. І Олаф тут патрэбна. Не, пачакайце, управа смерць, улева ключ. Ну ладно. Давай мне ключ. Управа смерть, потому что там... Зразумеў. Гуля меня не подманывала. Яна такая, там... Не, там сапраўды смерть. Опс. Ты дакладна не адсюль, сябра. Дзякуй за навіны. Я бачу, што Таматор зноў робіць сваю... Зноў вярнуўся да старога. Ты ведаеш Таматора? На жаль, так. Вам патрэбна знайсці яго і знішчыць. Пакуль існуе Таматор, вы ніколі не вярнецеся ў свой час. Дзе гэты Таматор і як нам яго знайсці? Вам трэба рухацца наперад. Калі вы яго знойдзеце, вы даведаецеся. Ну, добра. Усе яшчэ працягваем разведку проста. Вось дзе ключык патрэбны, які застаўся на Эрику, так? Тут мне Эрик спатрэбіцца, каб сцяну разбіць. Працягваем расследаванне, проста зразумець, што мы можам зрабіць. Ну добра, той, хто застаецца злева, ён павінен дастацца там да канца, таму што ён не зможа ўніз спусціцца, па сутнасці, ніяк. Так, давай цяпер запускаем узровень. Усе яшчэ пытанне. Нам дакладна патрэбны Эрик справа. Ну тады Олаф застаецца. Олаф адпраўляецца ўніз. То гэта проста пашкоджанне, гэта не смерць.
Добра, ўсё не вельмі складана. Усё нормально, пад кантролем. Забрали ключик. Просто сцену в любом выпадку разбивать, как бы. Ау. А мог ли я отправить Балиога улево? Не мог я отправить Балиога улево. Это немагчыма. Перапачынаем. Калі Балиога улево отправить, то тады няма каму перамагчы ворагаў. З-за таго, што яны разделяются, гэта становится складана. А ёсць ли у мяне нейкі альтэрнатыўны варыянт, у якім я магу тыпу вярнуць сабе персонажа злева? Типу отправить туды двух? Не, тады бессэнсоўна. Эрык мне ў любым выпадку патрэбны, каб разбіць сцяну, каб атрымаць чырвоны ключ. Без чырвонага ключа я не адчыню там дзверы. А давайте просто за Эрыка збегаем пакуль наперад. То калі я за Эрыка расчышчу сабе шлях, а потым ужо буду разбірацца. Эрык можа рагамі кагосьці пнуць. Ну так, ён можа, на жаль, ён не забівае ворага. Ён застаецца там. Я так разумею, нават шкоды ім не наносіць, просто перашкаджае. Ау! Улыч мне. Ау! Неяк пакуль дрэнна атрымліваецца. Зноў гэта прапусцім. Ау. Это было подло. Так. Але калі я націснуў 3 гэтыя штукі, так? Кіслата ўсё яшчэ. А, ад кіслаты я магу ухіляцца, так? І Олаф здольны спусціцца да самага канца без смерці. Гэтага чэла я... Олаф можа вярнуцца. Олаф, у адрозненне ад астатніх, не, Олаф не абавязкова павінен чакаць. Чакайце, там код зноў нешта робіць. Так. Мне цікаво, навошта вось гэтыя пераключальнікі. Што яны робяць увогуле. Яны типу нешта зрабілі, але навошта яны? Ці ёсць у мяне нейкія 3 штукі, якія хоць на штосьці ўплываюць? Такое адчуванне, што гэта сакрэтачка нейкая, якую я павінен... Яна не звязана з праходжаннем узроўня ніяк. По выглядзе. Ага. Зразумеў. Гэта і ёсць пазл, які мне я абавязкова павінен вырашыць. Ну, па сутнасці, так, мы можем перабраць усе камбінацыі, правильно? Давайте все комбинации просто переберем. Опа. Лево-право поднятая, центральная опущена. Ось такий пазл. Але мы без Эрика нікуди не можем сісти. Так, по яким парадку гэта рабіць? Олаф можа пайсці ўлева. Олаф гэта і робіць. Так, не померьте. От кислоты бежим. Без чырвонага ключа тут няма чаго рабіць, але можна падняцца наверх, правильно?
А, подняться наверх. Я ж там Молофа не проведу у любом выпадку, правильно? Ён все равно наверх не трапить. Тады мне потребны... Так, ты, блёк. Поехали. Есть. Нормально. Так, зловить лифтик. Оп. Не разбиться. Есть. Ключ есть. У нас два персонажа есть тут. Мы амаль скончили. Амаль его прошли. Так, это поднятая, центральная опущена, правильно? Усём. Есть. А, можно же унизить. А давайте поглядим, что унизить. Там можно стену разбить просто. Мне вельми цікаво. Чтоб там не было. Вы будете прикалывать, скорее, это я мгновенно забей персонажа. Потому что ты сюда полез. Вот она, это подсказка просто. Тут была. Разумел. Але мы файно подобрали просто. Пароль іглы. Пайкс, як не. Блін. Вельми хутко було. Так, ладно. Яким чином тут? А що робити-то? Ладно, мне подается, у меня есть план. Олаф, ты становишься вот так. Эрик, ты скочишь отсюль. О, легко. Так, тут камень. Ау. Ладно, протягиваем. Пока не сдаемся. Треба разведать как мага больше. Так, тут мы его сбили. КП пробрались, а так? Она вот полумя зникла. А что Эрик мог бы тогда заробить там? Ось тут у нас будет блок за того, что Эрика нема. Я не вельми разумею зараз, як я могу там пролезть. Потому что, каб опустить камень, мне потребно, каб хтосьці отстрелил ланцуг. Так. Ладно, давайте по порядку. Проблему по порядку треба вирішати. Не треба спішатися. Проблему вирішати потрібно не одразу самому, а по криху. І ось тут. А, ну ось, до речі, тут можна читакнути. Так. А, це так не працює. Мені потрібно хоча б його опустити все ровно, інакше воно не спрацює. Але мені потрібно як мага хоча стрельнуть, що ли, отримлюється. Бо інакше Ерік помре, коли я не поспію. Оп. Ну ладно, Ерік амаль помер. Але гэта магчыма, ну, я адзінае, што не разумею, як па-іншаму, без атрымання шкоды гэта зрабіць. А калі хутка пераключацца, гэта не вельмі дапамагае. Камера пэўны час рухаецца яшчэ. Што мне тады спадабалася, калі я гуляў? Гэта тое, што
Гэта як бы пазл, але ён не зусім прям пазл, так? Ведаеце, ёсць сакабан, альбо яшчэ што-небудзь там. Гульні, які поўнасцю спачатку да канца пазл, так? Але пры гэтым у гэтай ёсць адчуванне таго, што вы ў прыгодзе, так? Вось гэтае адчуванне прыгоды прям вельмі прынцыпова для мяне было. Вельмі круты момант. Так, там ёсць нейкія камені, якія я не магу поўнасцю разгледзець. Я магу нейкім чынам прабіцца там, не? Оп, пробіваюцца, вы глядзіце. Так. Жучок, чалавечкі, вагі і нейкае вока, рыбка, альбо вока. Жучок, чалавечкі, вагі, вока. Добра, запомнілі. Я ўпэўнены, гэта нейкая падказка. Вось там жучок. Жучок, чалавечкі, вагі, вока. А што цікава, калі я не ў тым парадку гэта зраблю? Тыпу, заблакуецца ўзровень, так? Мяне шапамі заб'е. Жучок, чалавечкі, вагі, вока, так? Жучок. Вось, не, гэта іх трэба пераключыць. Карацей, вока справа знізу. Добра, усё, гэта і па-іншаму пазл працуе. Тут жучок. Ой, блин, осторожней. Олаф, не забейся. Человечки. Ваги. И вока. Правильно? Я ж правильно все зробил. Чудовно. Цудовно. Пам-пам-пам. Там нечто напереди незразумелое. Что-то такое. Ага, я ведал, что там нечто не так. Эй, змея. Я же могу ее забить, правильно? Махчима. Добро. Там унізе ключик, який можна забрати. Але гэта не адказвае на пытанне, што мы тут робім. Так, вось он ёсць ключик, де можна прымяніць. Пошли мумии. Проб'ємося зараз там яшчэ далей. Там яшчэ быў нейкае іншае месца можна было прайсці. Я просто не разумею вельмі. Мы працягваем ісці і нам неяк ідзецца. Давайте за Эрикой пробежимся назад. Тут же был шлях униз. Так, шлях униз есть. Никуда не подевся. Оу! Яны імгненна забіваюць. Жорстка. Блин, тая выбуховка ні халер не зрабіла, на жаль. Один дотик і капздам.
Вось жа ж. Жорсткія якія. Давайте яшчэ паразведваем. Калі яны такія, то мы самы весёлымі будзем. Так. О! Там канкрэтна... Няўжо... Боже, мне падаецца, я зразумеў. Я павінен правесці ўсіх максімальна ўніз, і потым Олафам. А можа Эрик это зрабіць за мяне? Тут проста ёсць лесвіцы. Мне падаецца, далей толькі Олаф можа. А не, пачакайце-ка. Не, вось гэта дакладна толькі Олаф можа. То, па сутнасці, сэнс такі. Мы павінны... Вось і складанасць узроўня, насамрэч. Мы зараз до конца стрима будем на гэтым узроўні, мне падаецца, чат. Ну так, гэта... Добра, пачынаем па новай. Рэстартаў будзе зараз шмат. Прям шмат. Мне Олаф патрэбны ў 2 месцах адначасова. То, па сутнасці, я ў ідэале павінен правесці ўсіх максімальна направа. Таму што, я так разумею, у канцы будзе софтлок. І калі Олаф не пройдзе знізу, то мы ні халеры не прабяромся. Так. Олаф дапамагае ўсім дабрацца ўправа, наколькі толькі магчыма, пакуль Олаф сам можа вярнуцца назад. Вось, можа быць, Олафу трэба будзе перадаць бомбачку якую, каб Олаф мог перамогчы сваіх ворагаў. Глядзім яшчэ. Дарэчы, я так і зраблю, таму што Эрик хутчэй ўсё будзе з Балеогам заўсёды разам. Дзячая частка скончылася. Так, так. Я памятаю, што на гэтых самых у пэўны момант я пачаў маляваць узроўні грыбныя. Ну, вось, я кажу, я грыбныя ўзроўні памятаю, што яны былі складаныя. Вось, і у пэўны момант я іх проста пачынаў маляваць, і каб запомніць парадак дзеянняў. Таму што кожны ўзровень патрабаваў не забыцца, быць уважлівым і не забыцца на тое, каб выканаць вось у пэўны момант выканаць пэўнае дзеянне. Таму што калі гэтага пэўнага дзеяння не зрабіць, каб здаў. Можна, конечно, натыркаць проста, але больш часу. У выніку прасцей было проста запісаць штосьці, што табе патрэбна. Так, нешта не атрымалася. Вось. Ага, дальнабойныя атакі не працуюць увогуле. То бок Балеог, па сутнасці, вельмі толькі дзякуючы Олафу можа іх нармальна перамагаць. Тут здароўе не тое, каб вельмі патрэбна. Ваншоты, па сутнасці. І вось тут, дзе Олаф ужо не можа нічым ім дапамагчы, далей Балеог і Эрик павінны самастойна прабрацца. Зараз упэўніцца, што... О, блин, упаў. Вось дзе ключик мне патрэбны, а ключик зможа здабыць хутчэй за ўсё толькі Олаф, правильно? Давайте там прайсці далей. Ён же не затрымаецца тут? Не, не затрымаецца. Ёсць. Добра, ад аднаго пазбавіліся. Так. Будзе шкада за Эрика запароть зараз. Усё. І што яшчэ? Ведаеце, дзякуючы гэтай гульне, я не ведаю, ці рабілі вы такую школу, хутчэй за ўсё не. Гэта, мне падаецца, скончылася на маім пакаленні. Таму што, ну, я, блин, гучу як супер стары дзед, але насамрэч, мне падаецца, гэта так і ёсць. І магу памыляцца, калі у вас такое было. Карацей, у нас у школе, хоць мабільнікі ўжо з'явіліся, так? Але мы, ну, іх надоўга не хапала, там гульні на іх задзёўвалі, і гэта ўсё вось. Карацей, штука ў тым, што мы малявалі сабе, а камп'ютарныя гульні ўжо былі. І вось, каб бавіць час, мы малявалі ў клетачках, у тэтрадных лістках, мы малявалі, па сутнасці, сабе ўзроўні, платформераў розных з пазламі, каб іншы чалавек праходзіў. Вось такое мы рабілі.
Я не ведаю, ці страдалі вы такім ці не. Вось я разумею, што гэта працуе толькі для тых, у каго, ну, мне падаецца, што гэта толькі ў тых, у каго былі, па сутнасці, ўжо камп'ютарныя гульні, так? І хацелася камп'ютарнай гульні, пакуль няма камп'ютарнай гульні, так? Вось, можна было прыдумваць сабе нейкія пазлікі, што патрэбна падабраць, куды патрэбна пайсці, ў якім парадку, вось такое, то бок яно было. Падобна, насамрэч, я зараз гляджу на The Lost Vikings, і таму мне узгадалася гэта. Я не ведаю, ці страдалі вы такой хрэнью. Таму што я думаю, што калі ўжо тэлефоны сталі мацней, усім похрен проста на гэта стала. Ну, тыпу, навошта? У цябе ёсць гульні. Просто паказваеш, якую гульню ты спампаваў, і ўсё на гэта як скончваецца. Ты не ідзеш і не паказваеш, што ты там на дыске намаляваў, і які ўзровень, які чалавек бачыць узровень адразу. Але каб прайсці, патрэбна прыдумаць нейкі... Сабраць нейкі прадмет, каб прайсці праз пэўную дзверь. А вось тут можна перабрацца персонажыку, ну, тыпу такое. То бок гэта літаральна на лістку можна было... Не было там супер правілаў. Гэта, па сутнасці, чалавек проста сядзеў і рабіў нешта. Вось на лістку такі, о, а можна гэты ключ узяць? Ты такі, так, можна взяць гэты ключ. Ён патрэбна вось ад гэтай дзвяры. Ён такі, ага, як мне туды трапіць? І ў гэтым як быў прыкал даць. Пароль пяскі. Цудоўна. Дайце здагадацца, што будзе на гэтым узроўні. О, адразу ўніз нешта. А, і гэтаму пофіг. Цудоўна. Давайте-ка гэта перададзім Баліогу. Няхай Баліога будзе. Дадатковае здароўе. Самае жорсткае, гэта Олафу нельга дазволіць гэта памерці ад удара. О, ўсё, жопа. Думаем. Глядзіце, якая падстава там унізе. За вось гэтай сітуацыі, што там знаходзіцца вораг і адначасова вогненная штука, Олаф па алгарытму свайму, ён заўсёды паварочваецца ў бок блока. То бок, калі ёсць вораг нейкі і б'е яго, Олаф аўтаматычна разгарнецца ў той бок. Праблема ў тым, што ў гэтай сітуацыі гэтага нельга дапусціць. Нельга, каб ударылі Олафа, таму што калі Олафа ударыць, кабзда. Таму ідзе на разведку Эрык, які памірае. Там ёсць жоўты ключ, які мне хутчэй за ўсё спатрэбіцца. Таму мы зараз будзем за Эрыка... Так, пакутваць. Оп, і ўсё. Оп, і ўсё. Кончыўся Эрык. Я думаю, я так буду просто паўтараць, пакуль не навучуся за Эрыка гуляць нормально. Оп, ключик мы собрали, 2 предмета скоростали. О, блин, меня так забьют. Упс. А, я тут ростом не вышел просто. Цудовно. Давайте-то поможем. Буде хоча б щит. Божик, ну як же дренна. Здоров'я ніякого нема. А, ну і ось тут ключики потрібні. Тобто, те, що я зробив, це один і правильний варіант, по суті. Так. Він зник, чудовно. Не-не-не-не-не. Так, гэта нас заб'е. А і гэта і його заб'є, в принципі. Але не вдало. Уф.
Простые гульни, вось... О, блин, Амаль Эрика забил. А, не-не-не. Так, живи. Я просто буду протя... Он там не собирается вернуться, не? Все есть. Уф. Так. Есть, нормально. Зараз питання... Чи тримається у мене там, наприклад, далей пройти, ні? Мені знову потрібен ключ, так? І хутче за все знову повинен Ерик робити нечто. Давайте за болевого поспробуем. Ну, его хотя бы щит есть. Ну, щит у сенсі там блок одного пошкодження. Не прям щит. Гей, чел, ходь сюди. Есть. Нечто мне подсказывает, что все это дренно скончится. Так, там униз, мне подается, кроме Эрика, никто не сможет пройти его. Да? А, не, мне тут потрібно уже олов. Як бы там ни было, я тут просто ничего не зроблю. Там попадается и рухать, конечно, наперед потрібно. А, уф, все чудовно. Не, давайте проверку ще потрібно розвідати до конца. Тут унизе можна у двоїх просунутися, так? Ключа у мене червоного нема. Як червоний ключ отримати? Що мені потрібно? Ось вогняні стріли цікаво, що за яни і як мені їми користатися. Я так розумію, любий може з наших користатися. Упс. А як я павінен быў бы гэта зрабіць? Вось гэты камень ёсць, так? Ён... Навошта ён увогуле? Калі яго рухаеш наперад, ён адкрывае праход каму заўгодна, так? Але калі Эрик адзін, ён можа проста яго пераскочыць тэоретычна. Правильно? Калі ён яго пераскоквае, у яго застаецца яшчэ дзюрка, у якую ён можа схавацца, калі там шипоў няма. Ён можа там схавацца. Ключ на версіі ён забраць не зможа. Усё роўна патрэбна дапамога. Але Эрик можа біць галавой у гэтыя штукі. Может быть, он может знищить просто стрелялку эту. Давайте попробуем. Я просто это литерально один раз користал. Нет, не тримался. Начинаю по новой. Так. Пережили, як мінімум. Живи. Давай там. Скотч. Оп, готово. Простенькая дитячая гульня, так? Що тут складаного могло би бути? Калі б не гэтыя паролі, то мне падаецца, яна прям занадта складаная была бы для самага, для дзіцёнка. Ну, типу, ты один раз зрабіў, але глядзіся, амаль кожны ўзровень патрабуе ідэальнага выканання, то бок ты павінен ведаць. І я, па-мойму, калі прайшоў яе, я яшчэ некалькі разоў яе праходзіў, потым рэальна ўжо памятаючы, што рабіць на кожным узроўні. Ну, часу шмат, рабіць няма чаго. Хренью страдаеш сабе. Так, это насамрэч скарпіон нейкі увогуле бяспечны, но... Калі з удалага месца атакаваць.
Ёсць. Ммм. Так, тут просто. Давай, Эрик, тебе придется хутчэй за ўсё там бегать. Зараз придумаем нешта. З-за таго, што я хутчэй за ўсё магу разбіваць гэтай хрэні унізе, страляючы, то тады я магу, у прынцыпе, пазбавіцца... Так, у мяне чырвонага ключа няма. Так, зараз паглядзім па парадку. Так, ты застаешся тут. Эрик. Будь ласка, з размаху. А, гэта ён не разбівае. Ладно, не разбівае. Тады атрымліваецца наступная. А, Эрика не можа тут пераскочыць, таму што яму перашкаджае вось гэтая хрень зверху. Тут ён не зможа, і тут ён не зможа. Усё прадумана, но я не магу просто застацца. Так. Можа быць, тут патрэбна і былі... Можа патрэбна ўсіх весці ўвогуле. Давайте ўсіх прывядзем. Вось так зробім. Я не упэўнены, што Эрик можа гэта знішчыць. Давайте паспрабуем. Просто... А, можа быць, стрэлім гэтай стралою. Пачакайце-ка, стралою не можа карыстацца ён. Ага, і ў яго вогненыя стрэлы сталі, так? Ага, вы паглядзіце, у нас у балёга паляпшэнне. Мы зараз можам страляць вогненымі стрэламі. Не ведаю, чым мне гэта дапаможа, ну ладно. Так, калі Олаф можа стаяць тут. Так. О, не, ён можа пац... А, вы глядзіце, як усё проста, насамрэч. Бяром гэта, бяром блакітны ключ. Усё, мы прайшлі ўровень, здаецца. Зараз хрэнейку не зрабіць тупую, і ўсё нармальна будзе. Я нешта тупануў, альбо што? Альбо мне ключик патрэбна было прымяніць. А, вось она блакітная там. Усё, прайшлі. Туру-туру-туру-туру-туру. Там жартуюць яшчэ ў пачатку канцэ узроўня. Типу, о, гэта месца было бы цудоўным па тыпу Beach Resort. Ну, карцей гэтым самым пляжным гатэлем. Такія, толькі тут вады няма. А, блин, я так і думаў, што тут чагось не хапае. Там платформа. Пачакайце-ка, пачакайце-ка. Цікава. Мне падаецца, там сакрэтачка. Это просто мой максимум, наколькі я могу забрацца куды-небудзь. Ага, як мне туды заскочыць, калі не адсюль? Это ж прям адзіны варыянт, па сутнасці. Як было бы файна, конечно, калі б я мог яшчэ камеру опускаць ніжэй. Ладно. Як ёсць. Угу. О, зараз цікаво будзе. Я прям бачу, як гэта цікаво будзе. Я, можа, ўжо сам сябе засофтлочыў, але давайте спачатку разведваем, спрабуем зразумець, як падал працуе.
Опа, не, только не вы. Передать нашему Балиогу. Балиог. Бляска, огненными стрелами, я так разумею, он может стрелять по мумиях. Так, огненные стрелы тогда ваншотить. Давайте. Есть, судовно. Баліога може потрібно вивести. Баліог уже не може отсюда вивести. Я думаю, Ерик мне так само там спотребится. Мне усе, может быть, там спотребится. Давайте цалком усіх отправим. Потому что это только один шлях. Видите, кнопка. По сутности своей. Усе могут выбраться зараз. Это важно было их перенесуть, их усіх сюда. А як? У сенсі. А як мені туди? Гульня? А яким таким чином я повинен туди заскочити, коли у мене дистанції сколько не хапає? Я і так підсаджений. Може я повинен натиснути ще раз і тоді я на ній допоможу? Ні. Зрозумів. Карацей, знизу повинен був стояти Баліог і тримати гэтую каменную штуку. Вось як оно повинно. Бачите? Гэта вы не можете ведаць, калі вы, там, конечно, не 2000 IQ, чел. Дальше мне подається, я знайшов откуда доставать. Так. Ось, і ми можемо там, у принципі, увесь низ зачистить без великих намаганняў. Так. Йдемо вниз. Ось яка ідея. Зараз я спущуся і потлумачу ще. Там справа, коли ми опускаємо кнопочку, то ми можемо заблокувати. Коли ми натискаємо кнопку, знизу прибирається подпорка, яка тримає кам'яні блоки. Ось гэта. Приколись якраз таки у тим. Так, зараз ми Ерика приведемо. Приколись у тим, що ми можемо заблокувати її і не дати опуститися до кінця. Коли вона опуститься до кінця, вже поздно. Все, ми приїдемо. Ось така прикладна позиція. Коли б ми Олафа пройшли просто занадто далеко, ось літерально міліметр наперед, і все, уздоровлення сотлочиться. Оп, бачите? І ось зараз мені повинно хапити в вишині. Ні, що? Що я роблю не так? Что я нахрен роблю не так? Вот что я не продумал? Вот же холера. Мне потрібно гэты блакитный ключик. Что я не зрабіў? Мне по сутнасці патрэбна забрацца... Упс. Продевал персонажа. Цудоўна. А что я зрабіў не так? Справа ў тым, што я зараз зразумеў, што Олаф, па сутнасці, гэта ён блок, гэта застанецца на вышыню Олафа. Вось гэта адзінае, што я не разлічыў. А калі ён застаецца на вышыню Олафа, гэта значыць, што нічога не змяняецца. Можна было Олафам стаць зверху і просто заблакаваць, ну, в сэнсе, просто падсадзіць Эрика. Может быть, варто там подчистить и справа снизу поглядеть, что находится. Эрик забраться не зможа, тому и Олаф так само, так? Давайте Баліога просто туда отправим вниз. Я заберу эту выбуховку. Так, я думаю, Баліог один может там еще раз кидать.
Ось так, усіх 4. І Баліок зможе вернуться навіть самостойно, так? Давайте наперед отправим далей Олафа. Олаф не потрібен, тому що він... А, ну він Не, Олаф потрібний. Олаф потрібний, як підсадити. У будь-якому випадку він потрібний, як підсадити. Какой я могу отправить? Давайте на разведку Эрика отправим просто. Это будет рестарт, худшее всего. Угу. Не то я. Ну, все. Я не розумію. Навіть з блакитним ключом. Хоча я тільки змогу трапити там далей. Але все равно все не складывается у меня. Видите, что? Видите, что сейчас нам так-то уже скончить потрібно. Я не веду, сколько у меня это уровень займе. Я на з кожному уровню реально прям растягивается на час проходження у них, потому что они становятся прям серьезными. Первые уровни на космическом корабле, они по такой реально жартик. Они такие. Потом мачте вам основные базовые механики. А потом гульня вас учить еще больше складанным речам, покуль вы не станете профессиональным викингом. Бороду не отрастите после этого все. Давайте я ще одну спробую. Для меня загадка, что тут потрібно робити зараз. Один вайп. И мы... Есть. Все на экране готово. Отправляем Олафа. Просто Эрик выше скакать не станет. Чтобы мы не робили зараз. Один, ну, я не ведаю. Вот. Может быть, покуль оно зачинено, там можно... Блин, мне зараз шалена идея. Давайте я опошнюю штуку поспробую. Может быть, коли подсадить Эрика Олафом на той камень, то можно его забрать. То до того, как мы натиснули на кнопку. Давайте поспробуем это. Так, можно тут болевого одного запустить. Ось так, ось так. Поехали. Болеву зараз разбираться. Блин, зараз болевок и проиграю. Так. Не, нормально. Так. Мне падаецца, гэта і ёсць так і павінна быць. Глядзіце. Вось так Олафа ставім. Эрик, пакуль яшчэ Олаф не... Ну, Олаф там. Мы карыстаемся камянём гэтым, каб забрацца наверх. Вось так. Не. Што нахрен я павінен рабіць? Гульня. Ну і не заскокуе же. Божукно, божукно. Вось вам... Что не так? Ладно, я сдаюсь. Блин, пароль треба было поглядеть. Персонажи уже кажут, что я настамились от гэтага ўзроўня. Пароль Темпл. Чат. Калі што, пароль Темпл. Я его записывать никуда не буду, калі што перагляджу гэты стрим, знайду у сябе на канале і пагляджу, знайду гэты пароль, таму што мне падаецца, трэба згортвацца уже скончваць, таму што ўжо і час, і ўзровень, каб здае, я не разумею, што я раблю не так. Мне падаецца, я ўсё пераспрабаваў, трэба хоць ты праходжанне глядзе. А назад падняць нельга? Не, гэта адзін шлях. То бок, як толькі платформа знізу прыбіраецца, то гэта ўсё.
І справа ў тым, што калі б можна было падняць уверх, я б просто падняў бы гэтага Эрыка, дзякуючы гэтаму якраз такі камяню. То бок я знізу бы, напрыклад, неяк падсадзіў альбо просто пераключыў яго. Але не, яно не робіць нічога, яно просто канец. Адзін раз націснуў, яна апусціцца ўніз, і я не разумею, якім чынам я павінен да блакітнага дацягнуць ключа. Пры гэтым я нават не ўпэўнены, што мне блакітны ключ так-то і патрэбны. Шчыра. Гэта можа быць... Не, ну малаверагодна, што ён не патрэбны. Гэта відавочна такі пазлік тут. Ну, добренька. Я буду в любом выпадку вас перадаваць, што б там не было, якое б там рашэнне не было. Я перадам вас, і перадам я вас да Nine Ravens'a. Ён сёння стрыміць, да праходзіць Darkwood. Я думаю, што ўжо можа нават... І не ведаю, ён як доўга стрыміць зараз. Перадам вас да яго. Жадаю вам добрага дня, добра паглядзець на Рэвенса яго гэта самае пошукі ў лесе. А мы з вами побачымся заўтра. Заўтра у нас будзе Crusader Kings 3 з модам на уладаря пярсцёнкаў. Вось чым будзем займацца. На наступным тыдні. У панядзелак у нас будзе далей таўматург па плану і навучанне па сутнасці трэніроўка проста польскай. А у аўторак сераду паглядзім, ці паспею я дарабіць размову з нябожчыкам, і там можа быць, ну, аўторак я сам не ўпэўнены. Будзем у панядзелак я хутчэй за ўсё распавяду, што мы робім на тыдні. Добренька. Хто там у нас? Хтосьці далучыўся? Вітаю ў суполцы. Добренька, перадаю вас. Паляцелі. Все окей.